Вітанки, вітанчики, вітанчики. Вітанчики не былі. Так, шкварик, напевно. Вітанки. Так, трошки тишей зроблю музику огульній. Так. Як ваші справи? Як ваш четвер? Вельмі рада вас бачыць. Конечно, я ведаю, што такое шкваркі, толькі калі знянацку ва ўкраінскай мове гэта, канешне, не азначае нешта іншае. Ва ўсялякім разе для мяне шкваркі гэта пасмажанае сала. Вельмі смачна, ва ўспамінах вельмі смачна са смажанай картопляй і грыбамі. Просто неверагодная рэч. Спадзяюся, што гэта тое самае і па-ўкраінску. Не для ўсіх смачна. Ну, табе не смачна? Напэўна, табе смачна, таму што у цябе нік такі. Я разумею, што ва ўсіх розныя густы. Нарэчы, котку я хацела схаваць. Вось, мне, напэўна, зараз будзе трошкі нясмачна. Ну, мабыць, і не трошкі нясмачна. Проста справа ўся ў тым, што я мяса зараз ужо не ем, таму мне будзе, напэўна, нясмачна. Але ва ўспамінах проста чмурэнна. Нешта з горлам у мяне другі дзень запар. Цікава, ці ёсць ва ўкраінскай выраз чарка ды шкварка? Так, спадарства. Эксперт па шкварках. Скажы, калі ласка. Можа вам пакінуць котку? Просто на мінулых стрымах казалі, што яна вельмі увагу адцягвае ад усяго, што адбываецца, і яна напружвае людзей. Але калі вам котка акей, я магу яе вярнуць. Не чуў. Насамрэч, чарка ды шкварка гучыць весела, але насамрэч гэта у гэтага выраза трошкі негатыўная канатацыя, таму што чарка ды шкварка гэта вось нібыта тое, што хочацца кожнаму чалавеку для шчаслівага жыцця. Прабачце. Вось, карацей, гэта нібыта тое, што кожнаму чалавеку трэба для шчаслівага жыцця. І ў Беларусі карацей, гэта выраз, фразеалагізм, які азначае, што вось чалавеку трэба не дужа шмат для таго, каб быць шчаслівым, чыста каб былі задаволены ягоныя фізічныя патрэбы. І акрамя гэтага нічога. Вось, напрыклад, у Беларусі яшчэ чаркашкварачнікамі называюць людзей, якія вось не хочуць нічога мяняць да лепшага, нічога не хочуць, каб мянялася ў жыцці і ў краіне. Вось такіх людзей называюць чаркашкварачнікамі. Кшталту, вось у іх ёсць тое, што ім дазваляе існаваць. Паесці ёсць, папіць ёсць, ну і ўсё астатняе не турбуе. Вось гэта чаркашкварачнікі. Таму гэта не зусім файны выраз, але, канешне, мець чарку і шкварку, ну проста вось фізічна, літаральна няблага, але быць задаволеным адной толькі чаркай і шкваркай гэта пагана, я лічу. Вось. Так, ёсць яшчэ моманцік, які я хачу замацаваць у чаце, але, добра, для ранішніх птушак, якія вось толькі прыйшлі на стрім, пакуль яшчэ ўсё не распачалося, я хачу зараз зрабіць такую штуку, якая была ў Тодзе, з іспытам на балы. Карацей, я хачу сабраць з вас балавых магнатаў
які, мабыць, ёсць у чаце, якіх, мабыць, няма, балы на тое, каб вярнуць Драгонагу, канешне, калі вы хочаце. І маеце на ўвазе стрымы Dragon Age па Dragon Age Inquisition, і калі вы назбіраеце шмат балаў, то будзе стрым па Dragon Age Inquisition, і не проста стрым па Dragon Age Inquisition, а сапраўднае вяртанне Драгаўторака, то бок я буду крыцей, у мяне будзе строй драг-квін, таму можна сабраць, калі хочаце. Вось, я зараз запусціла гэту штуку, і зараз яшчэ напишу пост у чат, каб замацаваць. Якая сур'ёзная богема. Богема піша просто. Вось, Арыгана, вітанкі, до речі. Вось, Арыгана прийшла, можна стріміць. Хех-хех. Карацей, вось, збіраю з вас балы з магнатаў на вяртанне Драгаўторака. Я не ведаю, ці я зашмат папрасіла, ці замала, паглядзім. Добра, давайте гульню пакажу. Мне здаецца, мы спыніліся на тым, што Кейт вярнулася вось з гор. Зараз яна вяртаецца ў свой хостел, ці што там у яе. Вядома было б цікава. Мне было б цікава. Вось моя скура нібыта перажыла нарэшце. Вярнулася ў файнае становішча пасля ўсяго, што яна перажыла. Так. А што гэта было? Ну, кшталту, Драгаўторак з драг-квін у нас быў толькі адзін раз. Але які? Вось, што гэта за штука? А, гэта падняцца. Oscar's okay. Wherever he is. Яна кажа, спадзяюся... Спадзяюся, Оскар окей, глядзіць на каналізацыённы люк і такая, ну, спадзяюся, Оскар окей. Вось там яму і месца. Вітаначкі, вітаначкі. Вось якраз распачалі. Угу. Так я подумала, о якіх пацалунках, а потым я успомнила. Ой, аж зноў падурнела. Не-не-не. Ну што? Гэта назва месца, дзе мы спім. Прыгожа. Не, я хочу пакуль падаследаваць. Прабач, Кейт. Блин, ты што мне з горлом? Пачакай.
Капец. Мо водички попить. Буде треба. О. Нешта яно такое раздражнёнае. Я ж толькі стрыміць пачала. Лапку. Вось гэтую лапку. Вось лапка. Уже не так цікаво. Яна без упрыгожвання, так бы мовіць. Хаця, канешне, нікому не раю такія упрыгожванні. Які сад. Яна проста глядзіць, нічога не кажа. Напэўна, гэта знак, што нам трэба ісці і даць ёй паспаць. Блін, ну, канешне, так прыгожа. Немагчыма. Вельмі прыгожае месца, вельмі прыгожы горад. Дарэчы, гэта ж Аўстрыя, паходзе, па сюжэце, калі я не забылася, не пераблытала. Сёння вярнуліся з вакацый мае сябры, якія праязджалі праз Аўстрыю, таму ува мне некалькі кавалачкаў аўстрыйскага шакаладу. Таму будзем лічыць, што я сёння трошкі болей падрыхтавалася да гэтага стрыма, проста паеўшы аўстрыйскі шакалад. Ага, я вярнулася. Цяпер трэба ісці спунькаць, кажа гульня. Closed. It's late. Frau Wagner must have gone to bed. I beg you, Kate, please come back and say goodbye to your mother. Call me to organize your return in the best conditions possible. Call me for the sake of what's left of our friendship. О, ми можемо пателіць, ми сапраўды. There's no point. It's too late, Olivia. Ну, добре. Позна, так позна. Я б ёй не стала теліць, напэўна, так само. А не, гэта там, дзе мы былі ўжо. Угу. Гэта ўсё? А ніякіх іншых лакацый? Добра. Людзі. О, мы можам Дану Роуз пагугліць. Так. Яна выйшла, мне здаецца... Яна, здаецца, у мінулым годзе выйшла. Здаецца, у мінулым годзе. Мо па-за мінулым, але тады напрыканцы па-за мінулага, таму што ёй годзік. 2 гады ёй няма, дакладна. Карацей, вось мы пашукалі Дану Роуз, і нічога няма ў інтэрнэтах пра яе. Вітанкі. То бок, і вось Кейт кажа, відаць, Дана ніколі не стала знакамітай. Оу, мы пагуглілі Чаліка, ну, таго самага, з лепшай сракай Альпаў, і ака Нейтан Дрейк, мясцовым, карацей напісана у газеце Вагіна, 60-я гадавіна,
звальнення Вагіна. І тут про ветеранів пишуть. Ага. Вось. Карацей, было не святкаванне, адзначалі гэтую дату. І ўсё нібыта прайшло файна, але быў адзін мінус, што Лені Реннер, то бок наш містер Супердубка, ён, напэўна, трэба больш паважліва да яго ставіцца. Карацей, ён не далучыўся да гэтага адзначэння. Не ён, а гэтая пані, што была, божухна, я пераблытала імёны. Лені Реннер, гэта вось пані, якая сядзіць у фатэлі, божухна. Карацей, яна адмовілася ад таго, каб далучыцца да святкавання. Не святкавання, а адзначэння. О, Альпенгольд, дакладна, ён жа Альпенгольд. Дзякуй. Вось пані ў фатэлі адмовілася. Угу. Так, потым Юнта, гэта пані з камерай. Yunta. Demoiselle Lenny told me a lot about her. But was she some kind of spy? Карацей, яна была у сярэдзіне пэўнага скандала, які тычыўся ейнай ролі падчас Другой сусветнай вайны. Спачатку яе вінавацілі ў тым, што яна была разам з гэтым карычневай ценню, то бок з нацыкамі, фашыстамі. Вось потым аказалася, што яна насамрэч была шпіёнкай брытанскай прышпільна. Тут пішецца вось пра тое, што яна была блізкая, была ў блізкім коле вось мясцовых альпіністаў. Окей. Пагуглілі людзей, некралогі. Гэта мы ўжо глядзелі. Арганізацыі. О, у нас з'явілася, так, музычная акадэмія. Вось нам туды трэба заўтра ісці, шукаць інфармацыю пра Дану Роуз. Nothing relevant. The expedition mustn't have led to any major breakthrough, I guess. Вось яна зараз пагугліла яшчэ экспедыцыю гэтую. Окей. Всё, мы даведаліся ўсё, што можна даведацца. Просто я зразумела, што гульня ўсё ж такі ўзнагароджвае за... The more I discover about Dana, the more I get the feeling I'm only scratching the surface of Vaughan's history. Oh, but hey, let's call it a day. I really should go to bed now. Вось, карацей, што яна ўзнагароджвае, таму што там з'яўляюцца пэўныя опцыі у дыялогах, наколькі я зразумела, што крута, і таксама у духе арыгіналу. Што за Бігфутам? Шукаць Бігфута? Not a soul here. Not surprising, given the time. Блін, як жа мне ўсё ж такі падабаецца гэтая лакацыя ў гэтым гатэлі, таму што, гэта літаральна як пачатак першай часткі. У маім сэрцы разліваецца цеплыня ад таго, як гэта зроблена, і відавочна, што гэта зроблена наўмысна і вельмі добра.
гэта вельмі прыемна. А экспедыцыя, не, мне здаецца, яна была не за Бігфутам, там экспедыцыя была, і нешта шукалі, гэта фашысты нейкую, часткі нейкай, рэшткі нейкай цывілізацыі старажытнай ці нешта такое. Ну, можна сказаць, напэўна, і за Бігфутам. Сапраўды, калі коратка, напэўна, ўсё ж такі за Бігфутам. Вось таксама гэта помнік. Мапа. That's Germany over there. I wonder how far Barokstadt University is from here. Wagen is surrounded by the Alps. Switzerland is right on the other side. I understand why Wageners call their town the heart of Europe. It's literally in the center of it. Я памятаю, што мы гэта глядзелі, тому што я там пажартавала пра сэрца Еўропы. О, ліст! Глядзіце, якая марка прыгожая. Добра, давайте разгледзім, што тут напісана. Ад каго гэта? Wagen Institute for Forensic Science and Medicine. Charming. Colonel Blake. Нейкаму палкоўніку Блейку. Ліст. Нешта ўсё адно кашляю жесть. Do not disturb. Well, all right then. Ага, гэты палкоўнік кажа яго не турбаваць. Ну, не турбаваць, дык не турбаваць. Хадзем спаць. Мне здаецца, гэтая птушка, яна грае гімн Вагена. США, Нью-Джерсі, 1983 год. А що ми там робимо? Ага. Мабыць, мы ў дзяцінстве Кейт зараз перасоўваемся ці ейныя матулі. Yes, Mom.
Блін, слухайце, цяпер у гэтай гульні адназначны вайб Life is Strange. Всё. Я думаю, што мне гэта нагадвае, вось гэтае перасоўванне ў часе, усе гэтыя перакрыжаванні і ўвогуле гэты лейтматыў часу. Life is Strange. Ну, першая частка. Ричард Волкер. Another letter for Dad. Для бацькі. Для Last time бацька. it took Mom days to find the strength to open it. І матулі складана гэта адкрываць. Чэлендж? Які чэлендж? Каб я пайграла. Насамрэч, я магу і з чэлленджам, напэўна. Я і без чэлленджа пайграла б, напэўна. Я грала, напэўна, у першы эпізод на стрыме неяк. Але я б, можа быць, і прайшла. Але мне проста, ведаеце, мне страшна яе перапраходзіць, таму што там у 5-м эпізодзе, калі вы гралі, там ёсць момант вельмі страшны, калі трэба стэлсіць. Вось, я гэтага моманта бясконца баюся. Я яго змагла прайсці толькі аднойчы ў сваім жыцці. Вось, таму што мне хацелася прайсці гэту гульню. Але потым, калі мне трэба было гэта праходзіць, я прасіла іншых людзей за мяне гэты момант праходзіць, бо занадта крыпова для мяне. Ну, нават не крыпова, а напружвае занадта. Вось. Я нават памятаю, я неяк пісала гайд па таму, як атрымаць усе ачыўкі і зрабіць усе фотаздымкі ў гульні. І я памятаю, што на гэтым узроўні я папрасіла Краша прайсці гэту частку. Я яму патлумачыла, куды ісці, што рабіць, дзе знаходзіцца гэты здымак. Але сама проста выйшла з пакою і вярнулася толькі, калі ён сказаў, што ён усё зрабіў. Ну, можна. Слухайце, калі тут будзе палароид, будзе вельмі весела. Бутэлькі. Яе бацькі п'юць. Чыт Краш, так. Сябры нейкія прыходзяць тусіць з мамкай, і яны занадта шмат п'юць пасля таго, што здарылася з бацькам. Але што з ім здарылася? Не ідзі да Алівіі! That depends on you, Munchkin. Did you finish your homework? Well, not yet, but And there's your answer, Munchkin. not fair. Трэба было падмануць. Так, а што мне зрабіць? Трэба знайсці гэту музыкальную шкатулку, а перад гэтым праглядзець, што ў хаце. Мо тут? Гэта падарунак ад бабулі і дзядулі. Grandpa and Grandma Ah, gave me Thomas for Mann. last birthday. Really ought to read it, or at least dog-ear the pages so it looks like I did. Дзіця Томаса Мана падарыць. Гэта, канешне, моцна. Ой. The piano that Mom ordered will soon be here. I didn't bring myself to tell her that I wanted a drum kit instead. Ейная маці замовіла ёй піяніна. Вось, але Кейт хацела насамрэч барабаны. О! Ці што? Mom bought those again. Гэта таблеткі, каб супакоіць маму. Ага.
Маглі падарыць кавку. Ну, не, добра. Гэта лепш за кавку, сапраўды. Наша дорогая Сара, твой бацька і я хотели б выказаць наше найглыбейшае сум пра тое, што здарылася з Рычардам. Гэта мусіць быць бацька Кейт. Мы хвалюемся наконт твайго дабрабыту, дорогая Сара. Ты можаш быць цалкам дарослай, але мы ўсё адно будзем хвалявацца за цябе. Мы хацелі цябе так моцна, так дужа, так моцна. Ты была нашым цудоўным дзіцёнкам, дзіцём цудам. Таму нават калі ты маладая жанчына, у якой ужо ёсць свая дачка, нам ўсё адно вельмі цяжка бачыць, як ты пакутаеш. Ты заўсёды была нашым гонарам і радасцю. Таму проста памятай, дарагая, што мы тут што мы заўсёды для цябе, калі ты нас патрабуеш. Мы заўсёды будзем цябе падтрымліваць, пакуль мы будзем дыхаць. Мы ўсё адно будзем з табой, што бы ні здарылася вясною у твой дзень нараджэння, памятай. Проста скажы нам, калі ты хочаш, каб мы засталіся трошкі падольш, пакуль ты не станеш на свае ногі, пакуль ты не будзеш стаяць упэўнена на нагах. Ага. І крацей, што яны хутка прыедуць, усё такое паходзім. З глыбокай любоўю, мама і папа. Добра. Wow. I hope I get to travel around the world too when I grow up. На марць вандраваць па сусвеце. Ну, у цябе будзе магчымасць, Кейт. І гэта правда. Oh, hello, Munchkin. Hey, Mom. А дзе мама? А вось яна, абожах, нажывая мама. Ну, тым сэнсе, што... Come on, I've been cooped up in my room for hours. Jeez. Pulling my hair out, trying to figure out the math problem Miss Wormwood gave us. I deserve a break, right? А вось я знайшла. Блін, не, рана я знайшла. Уф, дзякуй, гульня, што даеш мне магчымасць. У тым сэнсе, што маці Кейт, яна была дзеючай асобай і ў першай частцы гульні, і ў другой. Вось. Але мы ніколі не бачылі яе, як яна выглядае, таму што яна заўсёды была голасам у тэлефоне. То бок мы альбо тэлілі ёй, альбо яна тэліла Кейт. Напрыклад, вось у другой частцы. We haven't seen Grandpa and Grandma for a long time. Mom says they'll probably come over from New York on her birthday. Давно не бачыла сваіх бабулю і дзядулю. Яны, хутчэй за ўсё, прыедуць на мамін дзень нараджэння з Нью-Йорку. Ага, яны ў Нью-Йорку, а Кейт будзе потым у Нью-Йорку працаваць. А гэта бацька. Напэўна, бацька памёр. Таму што яна так цяжка ўздыхае і, ў прынцыпе, нейкі тут сум. Is everything okay, Katie? Ці ўсё файна, Кейці? Стоп.
Не, ну мы тут все поглядели. Что, з мамой нельга поразмаўляць? How are you doing with your homework, Munchkin? Все, мы не зможам з ёй паразмаўляць. Тут я таксама не вельмі бачна. Ну гэта насамрэч нават і добра, таму што яна і мусіць быць такім вось невыразным. Are you getting bored, Katie? Because if you are, I can always find a chore or two for you. No, Mom, I'm just fine. Все, не трэба нам хатніх прац. Просто яна мусіць быць такой зданню. Напэўна, мне здаецца. Блин, а дзе? Ось. Блин. Камера, верніся. Я хочу панаваць над сітуацыяй. О, яшчэ бачыце, усё трошкі камера, яна трошкі пад вуглом. Гэта падкрэслівае той факт, што мы ў сне. Ну, добра, бяру. You forgot your music box. Be careful with that, please, Munchkin. Все. Яна сказала просто будь з гэтым асцярожным. Давайте запытаемся, адкуль яна гэта штуку яе. Where'd this come from? Адкуль I гэта? already told you. Я ўжо казала Grandma табе. and Grandpa gave it to me when I was little. Бабуля і дзядуля далі мне гэта, Doesn't калі look ты like была it's from New маленькая. York, though. Не выглядае так, нібыта гэта з Нью-Йорку. I don't know. Must have Я been не the same ведаю. forever. Мусіць быць, яно было заўсёды ў нашай сям'і. I just love it. Мне просто так падабаецца. You've always liked it. Табе заўсёды падабалася. З тых самых часоў, калі ты была You give зусім it to me when маленькая. I'm big. Did- Maybe, if you're a good girl, when I get old. Ці ты аддаш мне яе, калі я вырасту? Она сказала так, мабыць, калі ты будзеш сябе файна паводзіць. А я буду старая. Блин, насамрэч, узрывае мозг, што кат-сцэны у Сібірыі могуць быць на рухавіку гульні. Ух. Я рада, што знову гісторыя In a very, very long time, I guess. When I'll be gone. што гісторыя таксама і пра Кейт знову, што гэта гісторыя пра Кейт і яе мінулае, яе будучыню. Гэта крута. Ліст. Dear Kate, wherever you А, are now, гэта despite the sad news it contains, I hope this letter reaches you in time. гэта ад Oh, Алівіі. give it a rest, Olivia. Dear Kate, wherever you are now, despite the sad news it contains, I hope this letter reaches you in time. Oh, give it a rest, Olivia. А. What the hell? You want me to call you Olivia? Fine. I've survived worse criticism. А, дык атрымліваецца, мы патэлем Алівіі? Мы патэлем ёй? I shouldn't put it off.
I Кейт better call Olivia while I have the courage. Кейт не теліла Алівії з тих самых часоў, як, ну, карацей, вось з часоў першай гульні. То бок, з тых самых часоў, як яна стала муціць з Дэном, то бок, экс-бойфрендам Кейт. Вітанкі, вітанкі на босса, вітанкі. Рада я тебе бачыць. Так. At this hour, I doubt I'll be disturbing anyone if I use a phone booth at reception. Ага. I shouldn't put it off. I better call Olivia while I have the courage. Добра. Рука больш-менш файна, вось. Яна ўжо не ў артэзе. Давай пакажу. Вось. Пакуль што насамрэч не ідэальна, таму што я зараз праходжу курс рэабілітацыі, каб яна, карацей, вярнуць ёй рухомасць і мажлівасць рабіць рэчы без таго, каб яна ў мяне балела, таму што яна ў мяне баліць. Як калі я раблю некаторыя рэчы, я вось магу зараз граць на геймпадзе ўжо, вось, толькі мне, праўда, трэба пакласці рукі, то бок я не магу сядзець і трымаць у руках сапраўды свой геймпад, мне яго трэба пакласці на стол, каб рука ляжала на стале, вось, бо іначай яна пачынае хутка балець, вось. А так збольшага файна. Добра, у мяне, калі шчыра, у мяне здарыўся невялічкі адкат у прагрэсе, праз тое, што на бельтайне, то бок уначы мінулай, пазамінулай ноччу святкавала бельтайн, і мы там былі з сябрам, і сябра забыўся падчас танцаў, ён забыўся, што ў мяне хворая рука, і ён схапіў мяне за гэтую руку вось так. І паколькі было вельмі голасна, музыка была вельмі громкая, гучная, карацей, ён нават не адразу пачуў, што я б крычала «Адпусці мою руку», вось. Таму яна зараз трошкі адкацілася у прагрэсе, але збольшага ўсё файна. Добра, нам трэба ісці. А як твае справы? А то ўсё я тут пра сябе, да пра сябе. Who do you think you are, Olivia Foster? It's easy to judge and lecture me from New York. You know nothing about what I've gone through, of what I've had to endure since leaving Hans. Ага, ось яна кажа, карацей, яна проста разозлілася, і цяпер у яе ёсць смеласць патэліць Алівіі. І яна кажа, ды хто ты такая, Алівія? Ты ввогуле не разумееш, пра што мне прыйшлося прайсці. Табе проста чытаць мне лекцыі з Нью-Йорку. Ты нават не ўяўляеш, пра што мне прыйшлося прайсці з тых самых часоў, калі я збегла разам з Гансам. Ну, яна мае рацыю, яна бачыла некаторае гаўно. Ой, навучанне, спачуваю. Зараз, напэўна, асабліва цяжка. Насамрэч, наконт навучання, я вось заўважыла, што часам падчас стрэсу я чамусьці думаю, ой, блін, гэта ж заўтра ва ўнівер ісці, а потым я ўспамінаю, божухна, гэтай халеры ў мяне ўжо няма даволі шмат часу, але ўсё адно, відаць, настолькі гэтая вучоба задзяўбала, што ўсё адно мазгі на аўтамаце думаюць, што трэба ва ўнівер, гэта ж заўтра мне ва ўнівер. Так, ну, хадзем. Ці не хадзем. Мне трэба скарыстацца гэта на падумаць. Але я пакуль не бачу тут магчымасці пасядзець, падумаць. Можа, трэба было на ложак сесці? Ці тут на дыван, на
на канапі посидеть, ні. I can't go out now. Come on, Kate. You can't keep avoiding Olivia. А ось сюди. Треба подумати. Ой, так, і мені про школу часом сняться кошмари, я розумію. I don't know why I should be so nervous about making a Жесть. simple phone call. I mean, hey, I've crossed Europe, been in all sorts of danger, and yet look at me here. I'm worrying about talking to my former best friend. Oh, and I think I used to spend my life on the phone gossiping with her. So what do I risk? Criticism? The one who missed her mother's funeral because she was breaking rocks at the bottom of a mine. In any case, Olivia hasn't stopped criticizing me ever since I left Valladolid on Hans Vorarlberg's train. I'm the one who should be criticizing her. I mean, come on. Isn't she the one who took advantage of my absence to get her hooks into Dan? Так, так, так. Now look at me, mulling over old grudges. That's exactly what I wanted to escape from when I decided to go with Hans in his train to Siberia. And then there was the departure with the Yukon tribe, their seasonal migration. Come on, Kate, for Christ's sake, stop procrastinating. Just make the darn call and get it over with. Все, ти зможеш, ти моцне, твої лапки моцне. Ля, ну я, коли треба пателіць, кожен раз, коли мені треба увогуле хоч кудись пателіць, вельмі жыццёва. Я вот себе адчуваю менавіта так, таму што я пракрастыную гэтае дзеянне да апошняга, вось калі ўжо нельга вось адкладваць проста анікуды, тады я тэлю. І я паміраю унутры кожную секунду, кожную мілісекунду гэтага працэсу. Жесть. Недавно прысніў, што трэба в універ ісці, прачнуўся ад жахлівага сну. О, матка боска. О, жесть. Разумею. Дык вось, карацей, што казала Кейт. Вось яна ўспамінала ўвогуле, як у іх развіваліся стасункі падчас гульнявой серыі, ну, першай часткі. Калі больш дакладна, што кшталту яна вось зараз так баіцца ёй патэліць, а раней яна гадзінамі пляткарыла з ёй па тэлефоне, што так і ёсць, таму што ў першай частцы мы можам з ёй папляткарыць, а потым гэтая каза, яна скарысталася адсутнасцю Кейт і замуціла з ейным хлопцам Дэном. Вось. І Кейт, гэта адбылося яшчэ да таго, як Кейт збегла з Гансам. І гэта было прычынай, па якой яна вырашыла паехаць разам з Гансам далей, таму што я не хацелася вяртацца ў Нью-Йорк і разбірацца з усім гэтым балаганам. Вось, і з мамай, і з Алівіяй, і з Дэнам, вось. І цяпер яна гэта ўсё ўспамінае і зліцца на Алівію, вось, што гэта не Алівія мусіць яе асуджаць, а яна мусіць асуджаць Алівію. І я цалкам згодная. Пайшла ты ў сраку, Алівія. Всё. Мы зможам. Зможам, Кейт. Давай, Кейт. Давай. Давай, Кейт. Мне аж на серце. О, як грукає. Стрес. Hello? Hello? Mr. Canton, is that you? Who's there, please?
got your letter, Olivia. Kate, I sent it 2 years ago. I know. Things have been complicated. Complicated. I see. And so when are you coming back to New York? You know, to visit your mother's grave? You know I can't come back, Olivia. I'm Fuck still you, Olivia! over the sale of the Vorarlberg factory. Oh, I haven't forgotten, believe me. If only you knew how much the accusations hurt your mother. Visits from the police, the requisitions, and just when she was diagnosed, too. And yet the poor woman never stopped hoping that her daughter would come back one day. Or at least call to help her in her final days. Яна зараз кажа, што яна пачала на нас накідвацца, карацей, што кшталту, туды, што Кейт не вярнулася, ды ўвогуле, што вось цябе шукала паліцыя, і што гэта дабіла твою маць. Але яна да апошняга верыла, што ты вернешся, каб яе ўбачыць. Ух, блядь. Я б'ю... О! Ну, по телефоне, конечно, лучше я бы ей не дала. Вот тут классный есть вариант. I don't have to justify myself to you. То бок я не мушу оправдываться перед тобой, Оливия. Вот. Пошла ты нахуй, Оливия. Ось яна, конечно. Яшчэ больш гадзюка, чым была дагэтуль. Немагчыма, здавалася б. Але, як мы бачым, усё можа быць, калі дужа захацець. Як бы Ева зламала руку Олівіі, я б ёй галаву зламала, шчыра кажучы. Вось. Мне нават зараз стала яшчэ больш раззлавалася, таму што вось зараз, калі яна пачала, крацей, Олівія гнаць на Кейт і маніпуляваць маці, мне гэта нагадала сітуацыю, у якой знаходжуся я. На шчасце, некаму мной так маніпуляваць. Вось, таму што чалавек, які такім чынам маніпуляваў са мной, у мой бок, я перастала з ім размаўляць увогуле. Вось. Але я магу зразумець Кейт, таму што у мяне таксама сітуацыя стала трошкі складаная, і вось я ўжо 3-й год жыву ў Польшчы і таксама не бачыла сваю маму. І калі б зараз я патэліла па нейкай важнай справе чалавеку, якога я вось так адрэзала і перастала стасавацца, і першае, што б я пачула, гэта накіды, я б яму сказала: ідзі нахуй. І гэта быў бы дакладна апошні раз, калі б мы з ім размаўлялі. Таму зараз гэта ўжо персанальная. Кейт, я з табой. Олівія, ідзе нахуй. Нахуй Дэна. Спадзяюся, вам вельмі хораша разам. I don't have to justify myself to you, Olivia, or to anyone else. Kate, Okay, listen to me. I thought you had plenty of time to think about how you abandoned all of us. Me, your mother, Dan, or even that poor Mr. Canton. And maybe felt at least some remorse. But I guess I was dreaming. All you do is keep chasing castles in the sky and ignore those who care about you. Скончила? Are you done? Oh, Kate, I should have known. And I should never have asked you to call me. Goodbye, Kate. I hope you find whatever it is you've been looking for these past 3 years. One thing's for sure, though. You wanted to be alone, and that's how you're gonna stay.
Мабыць, гэта можна было б развярнуць нейкім іншым чынам, але я б іначай сябе не паводзіла ў дадзенай сітуацыі, таму мабыць, у нас не будзе хэпі-энда, але Алівія можа пайсці нахуй. Такіх сяброў і людзей у жыцці нам з табой, Кейт, не трэба. Калі ўсё, што яна можа пасля 3 гадоў, гэта выёбвацца на нас па тэлефоне замест таго, каб паслухаць, таму што чалавек не можа знікнуць на 3 гады без прычыны, то няхай ідзе туды, дзе і была, то бок нахуі. Так, Рэгана, я цалкам падтрымліваю. Я б хацела паехаць у Нью-Йорк і даць ёй у вока. Ну што, якая ж яна падчувара, гэтая Алівія, і мы з ёй сябравалі. Вось, не патрэбны аддон. Аддон пра Оскара ў Сібірыі 3. Патрэбны аддон. Аддон пра то, як Кейт прыязджае ў Нью-Йорк і дае пізды Алівіі. Okay, let's go, kiddo. Another day, another page. A new day in Vaughan. I must take the tram to that music academy where Dana Rose was a student in the 1930s. With a bit of luck, they'll have kept her records. Дякую вялікі за вадзічку. Блін, ну, канешне, гэта, насамрэч, калі падумаць, рэальна файная гульня, рэальна класная пастаноўка і сюжэт, бо ажно зубы скрыпяць на гэтую Алівію, мне падабаецца. Блін. Пасля 3-й часткі, той факт, што гульня можа выклікаць у мяне такія эмоцыі, не праз тое, што ў яе хуёвы геймплей і аніякая гісторыя, а якраз праз тое, што гісторыя чмурэнная, то бок я злюся не на гульнявы працэс і не на лакуны ў гісторыі, а на тое, што я мушу зліцца ў працэсе. Дзякуй і вялікія спадарства-распрацоўшчыкі, што выправіліся. Ой, цудоўна. Вось, вадзічка працуе не толькі на стрымерку, але і на гледачоў. Значыць, так, наша задача цяпер прыехаць у музычную акадэмію, у якой вучылася Дана. Вось мы даведаліся пра тое, хто намаляваў гэты малюнак, хто быў намаляваны, што яны закахаліся, і ведаем, што Леон, то бок Альпенгольд, мусіў адправіцца ў экспедыцыю. Так, вось мы пра Лені, што я наведала Дану і Леона. Всё, музычная акадэмія. Файна, файна. Ось, у нас нават нітачка з'явілася. То бок, вось нітачка. Яшчэ нітачка і яшчэ нітачка.
Добре, давайте я на хвілінку адійду у прибіральню, хутка вярнуся, не сумуйте. Хова. Щолк. Все, я вернулася. Щолк. Все, будьмо далей гуляць. Гэта Алівія. Злюся. Па-азерскі! Вітанкі па-азерскі. Вітаю, вітаю. Хадзем, Кейт. Нам яшчэ Алівія лычбіць. Ой, вадзічка. Звонила месца пад вадзічку, трэба піць вадзічку. Ну, мне сёння... Не, вадзічку мне трэба піць, вядома. Але сёння я магу праз вадзічку вельмі шмат бегаць. Бо спазмы не даюць майму арганізму нармальна функцыянаваць. Памерці можна. Demoiselle Lenny told me the Music Academy is near the musical square. Maybe Frau Wagner can tell me more. Так. Нам трэба запытацца у фрау Вагнер, то бок у пані, якая гаспадыня гэтага гатэлю, о ежа. Наконт музычнай акадэміі. Цікава, а ці можам мы зараз загугліць Алівію, знайсці ейны аккаунт у Фейсбуку і напісаць, што яна курва. Фейсбука, напэўна, у 2005 не было. Ці гэта які год?
Так, шукаємо Олівію. Кейт. Як ти можеш стриматися? Я не розумію. Немагчыма. Вось гэта вытрымка ў чалавека. hello, Miss Walker. Ah, Miss Walker, did you sleep all right? Fine, thanks. Now, is there anything you need? Так, давайте запитаємося про Everything seems to фашистів. link the person I'm looking for with the Second World War and the rise of the Brown Shadow. Terrible times were those, my dear. Especially when Vagan was occupied after the annexation of Ostertal. Thank God. А, чудово, значить, це ми можемо знайти Олівію і сказати, що я на курва. But I guess you had to Круто. grow up with the after effects of those events. Oh, yes, dear. There was a kind of conspiracy of silence where everyone suspected each other, even their close friends. Did any of them collaborate with the enemy? And if so, was it through like-mindedness or simple cowardice? Were they responsible in one way or another for the arrest or... Ось death погано, of що я family не members? ведала. I must have been awful. A terrible time, really. Well, the person I'm looking for is from the same generation. You'll just have to hope she managed to survive the madness then. I'd like to go to the Music Academy. Can you tell me how to get there? You just need to take the tram northbound to the musical square. Is there anything I should know about the academy? To tell the truth, it's a little glum nowadays. Especially when you think it was once the jewel. Ага, тепер академія уже не тая, відомо. To perform on the musical square, you know. Pity. It's since lost its panache of old through lack of students and means. Ніхто не приїжджає сюди вчитися. Амаль. Знайти її у Тіндері, призначити дейт і не прийти на його. Ні. Знайти Дена у Тіндері, назначити йому дейт, не прийти на його, але скинуть переписку Олівії. А потім ще сказати, що гэта Кейт. Олівії. I went to the Zilberspiegel Refuge yesterday. Oh, magnificent. I won't disagree with that, Miss Walker. Those mountains are the pride of the town, just like old Lenny. Гэта Lenny бабуля is highly respected in героиня. Vaughan because she was a resistance fighter during World War II. Не дає переподписатися. Well, I heard about it when I was at the refuge. Сенсі навошта яму Тіндер? У яго была Кейт, калі ён замуціў з Олівіяй. Нешта мне падказвае, што можа так стацца, ну недакладна, вядома, але можа так стацца, што у яго ёсць Тіндер. Быў бы Тіндер. Lenny Renner might be a grumpy old spinster, but to us she's still a heroine. Pity the same can't be said of her father, though. Still, everyone has their cross to bear, as they say. Єй, лапки! No point gossip-mongering. The war was a dark time in Vagan for everyone, see? Best Дякую за not stir up лапки. old memories. Крацей, гэтая жанчына-гераіня, I guess I should get а going. ейны бацька Thank you for your time, Frau Wagner. нешта штосьці пра яго благое. Окей. Добра. Мы пагутарылі з пані Вагнер. Блін, ну гэты чал, то бок дэтэктыў, ён жа знайшоў нас, атрымліваецца.
Але чаму? Вось, можна пачытаць. О, дзякуй, Хэтхампер, на максімалкі закінуў. Карацей, ён жа нас знайшоў, чаму ён не сутыкнуўся яшчэ з Кейт. Ён жа ведае, дзе яна жыве, ён бачыў яе, калі яна прыехала ў горы, у яго нейкія іншыя зацікаўленасці. Ага. А не туды. Карацей, ён пайшоў за Кейт у горы. Так. Ага, ён начаваў з альпіністамі нейкімі. Вітанкі, Міхась, вітанкі. Як твае справы? Я пакуль што намагаюся зразумець, што тут напісана. Ага, карацей, ён ўсё ж такі... Ага, ён натыкнуўся на альпіністаў у гарах, і яны паднялі яго вышэй з дапамогай верталёта. Вось, там ён сутыкнуўся вось з гэтай жа бабуляй. Окей. Ён таксама ён усё ж такі змог выцягнуць жанчыны гэтай, што да яе падыходзіла Кейт Уолкер і запытвала яе пра тое, што здарылася летам 1937 года. Ага, і яна ўсё яму таксама расказала. Яна расказала пра Дану Роуз, што гэта тая самая дзяўчына, якая была намаляваная, бла-бла-бла, вось гэта мы ўсё ведаем. Потым пра Альпенгольд. Ага. І цяпер гэты дэтэктыў ведае, што Кейт накіроўваецца да музыкальнай акадэміі. Ага, ён сочыць цяпер за ёй, не проста яе шукаю, ён сочыць у адным намёце. Піўка папіў. Хто гэту гульню стварыў, калі Сокаль памёр? Ну, студыя Мікроідс, якая стварала папярэднія часткі. Там тыя самыя людзі, якія займаліся. Насамрэч, атрымалася лепш, чым калі ён быў жывы і займаўся трэцяй часткай. Сакаль, правільна? Блін! Там же сапраўды Сакаль? Блін! Тут мяне падмануў расійскі гульняжур, таму што я глядзела, калі я чытала Сакаль? Бля! У тым сэнсе, што калі я глядзела ў розныя відосы, якія прысвечаныя гэтай гульні, яшчэ ведаеце, на іграмані, ці там на ЛКІ, і казалі пра гэтую гульню, я дакладна памятаю, што яны казалі Сокаль. Таму я заўсёды думала, што так правільна.
Окей. Блін. Раскрытая целая таємниця. Ясно. Блін. Жесть. Моє життя просто перевернулося. Ага. Ні, нам сюди. Ой, який балконік чудовний. Уф. Так, мы уже были тутака, мы были тутака. Можна йти до музичної академії. Так, блін, яна не просто неудала, яна просто катастрофічная. Я калі грала ў яе, у мяне так срака гарэла, просто неверагодна. Я набыла гэтую гульню, ну, кшталту вось Siberia The World Before. Сібірыя. Добра, карацей, вось гэту частку я набыла яшчэ па перадзамове. Вось, але я пагуляла ў трэцюю, і мне не хацелася гуляць у гэту. Я вось толькі зараз набралася мужнасці, каб яе запусціць і паспрабаваць, таму што пасля трэцяй часткі веры ўвогуле не засталося ў тое, што гэта нармальная гульня, якая вартая маёй увагі. Вось, і майго часу. Ну, а аказалася, што не дарма. Гульня сапраўды вельмі крутая, але трэцяя частка, гэта рэальна, гэта не неудалая, гэта катастрофа, гэта просто жесть. Гача нешта не запусцілася. Чамусьці менавіта гача не запускаецца. Зараз я запушчу сама. Ова. Давай. І вітанчики, до речі. Не запускається. Во, цяпер справы. Все, файна. Уф. Калі параўноўваць гэту частку і трэцюю, то гэта літаральна неба і зямля. Потому што трэцяя, яна не проста херова напісаная, яе херовы сюжэт, што праўда. Тэхнічна зроблена херова, таксама праўда, але самы вялізны ейны грэх гэта тое, што яна адышла ад арыгінальнай канцэпцыі вельмі далёка. Мо запишу старым сёння, калі паразею сёння. Вой, было б класна. Давай. А у вас што, хочаш пагуляць? Гэта яна цудоўная. Добра, я зараз паузу паставлю, каб не прапусціць касцэну. Вось, гэта ўжо 4-ты стрым, я ў абсалютным захапленні, таму што калі табе падабаецца першая і другая частка, вось, карацей, у гэтай яна, карацей, вяртаецца да арыгінальнай канцэпцыі пазлаў пра механізмы, яна вяртаецца і гісторыя да арыгінальнай канцэпцыі, дзе гісторыя пра Кейт. Тут мне падабаецца, што за першыя паўгадзіны цалкам забываецца ўсё тое, што, ну, амаль забываецца ўсё тое, што было ў трэцяй частцы, ну, то бок, гэта скіпаецца. Вось, мы забыліся, у нас новы сюжэт. Вось, і гэта цудоўна. Ну, карацей, яна проста вяртае веру ў чалавецтва. Яна цудоўная і ў плане пазлаў,
тым сэнсе, што чыста механічна яна рэальна больш падобная на арыгінальную дылогію. Пазлы яны звязаны з механізмамі фаральбергаў, знову, што вельмі правільна. Яна візуальна, знову у стэмпанкаўскай такой стылістыцы. Вось. І чыста па гісторыі гэта знову пэўная вандроўка і пэўны пошук. І гэта знову пошук, які дазваляе Кейт Уокер нешта даведацца пра сябе і нешта адрэфлексаваць у сябе, што таксама у духе арыгіналаў. Таму гэта цудоўная гульня, у адрозненне ад трэцяй. Ты алкагольнае піва п'еш? Што за піва? Давай раскажы. Я нешта чамусьці ўжо прызвычаілася, што піва такая, безалкагольная, напэўна. Вось мне яшчэ падабаецца, што вось мы між лакацыямі перасоўваемся з дапамогай трамваю, які знову стварае гэтую атмасферу цягніка, на якім мы перасоўваліся між лакацыямі ў арыгінальнай дылогіі. Вось, таму карацей, тут лакацыі некаторыя, яны проста нібыта, вось, літаральна яны натхнёныя арыгіналам, але часам здаецца, што ты нібыта там, у арыгінальнай гульні, хаця, вядома, гэта цалкам новае месца, усё новае, і гэта не капірка, а проста яна рэальна вельмі крута нагадвае арыгінал у файным сэнсе. То бок гэта нешта арыгінальны твор, які вельмі добра перадае дух першапачатковы. У дзяцінстве гуляў толькі другую, але не здолеў, застраў у вёсцы. Я у якой вёсцы? У вёсцы Юкалаў? Так, я зразумела. Вось пра мыш не памятаю, што там за мыш была, але так, там ужо складана, бо гэта ж амаль канец гульні. Там складана было. Зараз, здаецца, без першай частцы няма сэнсу без гуляць. Вось, напрыклад, у гэтую частку сэнс, напэўна, ёсць, таму што тут усё адно яна прагаворвае экспазіцыю, што вельмі крута, таму што я амаль нічога не памятаю. Але, напэўна, калі пагуляць у першую частку, то, канешне, уштырыць значна лепш. Кшталту з некаторых момантаў хочацца крычаць проста, наколькі ачмурэнна. Ага, мы прыехалі да акадэміі, цудоўна. Як тут хораша. Сапраўды, у мяне выклікае неверагодную павагу той факт, што атрымалася з дапамогай 3D графону перадаць вось тую глыбіню і лямпавасць, якая была у двумерных задніках у першай і другой частцы. Гэта проста неверагодна. Вельмі падабаецца. Піва звычайнае, але амаль не п'ю. Таму вось так вось. Дык якое піва? Мне ж цікава мне. Назва якая? Што за сорт піва? Looks like this district has been more modernized than the antique shop district. Гэта больш мадэрнізаваны раён горада. Прыкра тут ва ўспамінах усё так прыгожа. Белсаюздрук, зразумела. Мы ж на пачатку гульні тут былі. Ай, клас. Я не памятаю, што там у трэйлеры было ўжо, але, напэўна,
у трэйлеры гэты момант, што тут ідзе і Кейт і Дана выкарыстоўваецца. О, музычная крама. Блін, як дзіўна, як прышпільна. О, секонд? Хумана? Ці была Хумана ў 2004? О, йде. Ясна, мы знайшлі нашага гаўнюка. Ясна. О, гаўнюк! Put me down! Oscar? Bet you can't catch it! Don't you dare! Put it down! Right now! Alright then. Oscar! Ну! Здорово, All гаўнюк. right. I had a bit of a bumpy ride, but I am glad to see you, Kate Walker. Ну, я не занадто близько. Прибери його, прибери. This display of emotion most unreasonable, Kate Walker. I do hope you don't plan such profusion every time I change bodies. It's just that I've been worrying about you. Where were you, Oscar? Well, the mechanical instinct of my host took me for a ride, all across town. It took me the whole night to tame it, and that's when I bumped into those little rascals. Yeah, lucky I was in the area, huh? Quite. So, Kate Walker, what has happened since we parted at Butlerton River? Maybe we should just sit down for a second, Oscar. This might take a while. Все, яна распавядае, што было між момантам, калі яго знову вырубілі, і ён стаў жывёрынкай. And that's when Demoiselle Lenny gave me the address of the Music Academy in this neighborhood. I see, Kate Walker. You must think I'm crazy, huh? Running after that girl, Dana, who must have died ages ago. Well, Kate Walker, you know I have difficulty understanding illogical thought patterns. But in the end, what I do Так, я згодна. to find her is that Ён выглядае значна лепш. That is correct, Oscar. І не так кринжово анімаваны I нават. don't see any fundamental difference between crossing Europe in search of mammoths, traveling on ostriches in an irradiated zone, or following your double. These are not things an automaton База. I take into consideration. Ён базануў. Other thoughts, Oscar? Well, I guess I could ask you where we are heading, but truth be told, it doesn't really matter. I will follow you wherever you lead, and for as long as you require my services, Kate Walker. That's what an automaton does. Thank you, Oscar. Oh dear, I hope you're not going to become physical, are you? Не, не, I'm не. just going to give you a pat on the back. I would rather you refrain from having such thoughts. I am not a dog, you know. Whatever next? А ніяких фізикал. Anyway, we'd better get going, Oscar. And you'd better keep out of sight. Oh dear, I don't suppose I have any choice. Карацей. Яны патрындзелі, і ён сказаў вельмі мілую рэч, што базануў, што яна сказала, што ты ж, напэўна, лічыш мяне зусім звар'яцелай, а ён сказаў, што насамрэч я не бачу розніцу між тым, чым ты зараз займаешся, і тым, чым мы займаліся з табой раней, там шукалі мамантаў і ўсё астатняе, ганса шукалі, то бок нармез. Усё файна, усё як заўсёды. Я заўсёды буду побач і дапамагаць табе. Так, ён сказаў, што мы пагналі, але можаш нават не казаць, куды мы пагналі, таму што я ўсё адно з табой буду побач у гэтай прыгодзе, пакуль ты будзеш мець ува мне патрэбу. Вітанкі, Шагрэль, вітанкі.
А. Так, яна не кладзе ўсю запаску. А яна у арыгінальнай дылогіі у яе была куртка. Дарэчы, трэба было, напэўна, і на гэты стрым узяць куртку. Карацей, у яе была куртка, яна брала вось так і клала ўсё сюды, у куртку. Ты будзеш да платыны дабіваць, сапраўды? Вітанкі, Раліф, вітанкі! Дзякуй за рэйд! Дзякуй! Глядзі, каго мы знайшлі! Я не памятаю, ты сачыў за сюжэтам ці не, але калі ты будзеш гуляць у апошнюю Сібірыю і не хочаш спойлераў, то трэба цябе прагнаць. Бо тут спойлеры! Вітанкі, вітанкі, вітанкі! Ой, Мармол! Вітанкі! Капец! Давно тебя не бачила. I'm so glad he's back. О. I'm counting on you to transplant my mechanical heart as soon as we come across an XZ-2000. Навошта тобі автоматон? І он каже, що... Necessary for me to be shut up in here, Kate Walker? Sorry, Oscar, but I don't want to run the risk of losing you again. Ага, ён, значыцца, у торбе. Мне падабаецца, калі ён у торбе, бо ён маўчыць. Ось, і я не хачу, каб ён станавіўся аўтаматонам, мне падабаецца, калі ён курва еш. У гэтай гульні 100% трэба плаціну забіраць, гэта не Hollow Knight. А чаму? Там, таму што, я ведаю, гэта ў рэзікі розныя канцоўкі ж бываюць. Мантра? Вось яно як. Па-азерскі не працую, да што ж такое? Давайце верну па-азерскага хвілінку. Па-азерскі. Давай, пагнали! Вось, дарэчы, рэйдеры, я вам вось нагадаю, падкажу. Вось зараз вы можете бачыць у версіі чата уключаны кам'юніці чэлендж, карацей, і збіраем лапкі на тое, каб вярнуць драгаўторак. Вось, калі лапкі не збіраюцца, то я буду стрыміць Dragon Age Inquisition у вобразе Драг Квін. Hollow Knight ёсць трафей забіць усіх босаў гульні ў вежы не памершыя. Я ўжо стары. Гэта занадта складана. Вось, гэта мемарыял. Мы яго бачылі на буклеце. Вось тут сляды ад куляў. The brown shadow must have shot people dead here. Horrible. З усіх збіраю лапкі, а то вы занадта багатыя сталі, трэба вас развесці. Да прайшла! І як? Слухай, гэта ж апошні ўзровень складанасці атрымліваецца, ці які? Victims of the genocide committed by the fascists during the Second World War. Oh, so many deaths. Ага, спіс ахвяраў. Dana made it through. Вау, вау, Арыгана, ты моц. Раліф, дзякуй вялікі за твои лапкі. Капздец. Ну ты... Вау. Ось мне цікава, што гэта за прозвішча. Гэта могуць быць распрацоўшчыкі, дарэчы, ці нешта, некія іншыя велікоткі, таму што так часта робяць. Але гэта могуць быць, канечне, нейкія рэальныя імёны, але тым сэнсе, хаця наўрад ці, гэта ж прыдуманы горад,
Карацей, гэта могуць быць распрацоўшчыкі ці іх незнаёмыя, ці нейкія вядомыя людзі, ці штось такое. Ой, дракоша, дзякую вялікі за лапкі. Мабыць, і хутка назбіраюцца, мабыць, я замала папрасіла. Я не памятаю, колькі Тодзі прасіў. Таму я вырашыла не занадта шмат прасіць. Хаця, напэўна, 80 000 гэта шмат, не ведаю. Шагрэль, ты ўжо прайшоў сталкера? Мармол, дзякуй вялікі. Ой, прабач. Прабачце. Я яго проста трымаю часам, не ведаю, мне гэтая рука цягнецца штогосьці рабіць. Цень Чарнобыля, чыстае неба, будь яно неладнае. І чыстае неба ўжо паспеў. Пачакай, а цені Чарнобыля на якую канцоўку ты прайшоў? На тру ці не на тру? Я ўсё прапусціла. Глядзіце, які ровар. На тру. Ну, пра ноосферу якая. Так? Добра. Малайчына. А памятаеце, быў такі стрымер Тодзі? Памятаем. Чакаю, спадзяюся, што мы ўбачым пакаёўку. А што не так з чыстым небам? Як тут уключыць інтраспекцыю? На самую тру разбурыў ноосферу. Найс. Лол, я сабраў сабе зборку на 150 гигабайт з модамі, зрабіў гульню Мары. Ты вітанкі, дарэчы, са з'яўленнем у чаце. З першым паведамленнем. Гэта маецца на ўвазе сталкер, правда? Тозі толькі посціць замалёўкі пра жахлівыя дні. Так, я бачыла, што ён коміксы посціць пачаў. Гэта ж насамрэч файны прызнак, таму што ён жа паціхонечку ачуньвае, вяртаецца. Вось. Ён жа, калі хварэў, і коміксы не маляваў увогуле, проста пакутваў. Не, мы пакуль што да акадэміі не пойдзем. Я хачу яшчэ ўсё паглядзець. Так, на падморку сталкера Аномалі ўсё адным атрымалася. 150 гигабайтаў. Я, шчыра кажучы, складана ўявіць, што там за моды. Напэўна, вельмі шмат графічнага, хаця і геймплейнага, напэўна, вось столькі. Сталкер. Якая ўсё ж такі гульня. Не горш за Skyrim у гэтым сэнсе. В сэнсе мадыфікацыі. О, я памятаю гэтую пані. An automaton musician. Так. Looks exactly like Hans's style. Like at Bogstadt. Так. Яна кажа, аўтамат-музыкантка выглядае зусім у стылі Ганс, зусім як у Баракштадзе. Гэта, карацей, Баракштад гэта адзін з гарадоў, дзе Кейт бывала ў першай частцы. І там ёсць музычны аркестр, і там трэба па сюжэце яго ўключыць, каб ён зайграў. Вось. Я спачатку, калі пачала гэту гульню граць, я спачатку падумала, што мы няўжо нейкім дзіўным Баракштадзе. А не, гэта іншы горад.
Давайте паглядзім вось на піяніну, на якой грала Дана. Угу. I don't think I'll be able to open it directly. Праз камп'ютарызацыю механічнага аркестра на музычным пляцы граць на гэтым піяніне забаронена. Окей. Неяк сумна. Гэта насамрэч зноwu ж нагадвае вось гэтую лейтматыў першай часткі. Блін, як жа хораша, што такое адчуванне, нібыта распрацоўшчыкі, блін, а я не здзіўлюся, насамрэч, калі акажацца, што частка ці мы гэта людзі, якія выраслі на арыгінальнай гульні і проста яе разумеюць у тым сэнсе, што ў першай частцы яна такая вельмі меланхалічная, вельмі павольная, тужлівая, у тым сэнсе, што у прынцыпе на самом пачатку фабрыку Фаральбергаў мусіць купіць фабрыка, якая займаецца электроннымі забаўкамі, проста каб знішчыць, ну, не тое, каб канкурэнцыю, увогуле проста Фаральбергі перасталі існаваць, як увогуле нейкая альтэрнатыва. Вось. І мне здаецца, што я вось зараз падумала, што сапраўды гэта пачатак нулявых, калі яшчэ камп'ютарызацыя не была настолькі глобальнай, мы яшчэ не перайшлі вось гэтую у лічбавую эпоху, але гэта вось пачуццё таго, што праз пашырэнне гэтых тэхналогій нейкая магія сыходзіць з гэтага свету, аналагавая магія, вось гэтая механічная, старадаўняя, ёсць у гэтым штосьці, і што гэта вось тая эпоха, той час, які у рэальным часе памірае, вось, знікае з нашага сусвету. І вось зараз нават вось гэтая таблічка, яна таксама нам нагадвае пра гэту эпоху, але гэта вельмі дзіўна цяпер чытаць, таму што тады гэта была рэчаіснасць, гэта было вельмі тонкае назіранне за рэчаіснасцю. А цяпер гэта ўжо гісторыя, гэта, ну, кшталту, гэта было 20 год таму. Як крута, як цікава. І рэальна, першая гульня, яна была пра тое, ну, кшталту, гэта была прыгода і ўсё такое, але там усё было, кожная лакацыя, яна нейкая тужлівая, сумная, таму што многія героі, якія ведалі Ганса, гэта ўжо старыя людзі, якія сумавалі па эпохі, калі яны былі маладыя, а гэтыя аўтаматоны новымі. І вось, гэта пачуццё сыходзячай эпохі, і гэта так крута, што гэтая шыльдачка тут ёсць, блін. Кажу, гэта рабілі людзі, якія разумелі пра тое, пра што сэнс першай часткі. Неверагодна, вельмі крута, мая павага. Здавалася б, адна шыльдачка, а колькі значыць для мяне, як для чалавека, які бачыў першую частку своечасова. Так усё не так пераробленае, у горшы бок зброя, кулі ляціць куды загодна. Ага, я бачу, божухна. Ясна. То бок геймплей нас паганілі. Мне вось цікава, ці па сюжэце мы мусім гэта зрабіць? Я спадзяюся, што не, неяк няёмка парушаць правілы. Дзіўна, кажа яна, але што дзіўнага, во, лагатып Фаральбергаў. Хі-хі. Strange.
А, не. Вось. I only know Dana as a waitress at the refuge, and yet everything seems to fit with her here. А, Not hard to imagine her coming here to the music academy to study. And who knows? Maybe Leon waited for her outside one day as a surprise after returning from his Baltayar expedition. а. Яна кажа, што яна ведае Дану толькі як афіцыянтку у гарах, але чамусьці гэтае месца ёй так пасуе. Ну, тут нібыта да месца. То бок яны мадэрнізуюць гэтую усю сістэму. Ага, я бачу... О, як камера скокнула. Я бачу тут вось гэтая машына. Блін, гэтыя дзверы ў акадэміі. Ну, вось бачна, што рабілі Фаральбергі, таму што гэта выглядае як у валадзеленне. Гэта літаральна той же самы стыль. Ну як не любіць гэту частку? О, тут нейкія людзі. Wow. О, Pity I don't have time for some sightseeing. шкада, што няма часу, каб паглядзець усялякія краявіды. Мгм. Тут па білетах, усё па квітках. Ну так, мы не можам туды проста так падысці. Людзі ўсе стаяць, выглядае ненатуральна. Ну, так. Але я нават не звяртнула на іх увагу. Ну, некаторыя глядзяць, некаторыя размаўляюць. Але так, у месцах, дзе турысты, звычайна шмат людзей ідзе. Не, ну, вось хтосьці сядзіць, хтосьці размаўляе, хтосьці лесапед свой чыніць. Добра, пагналі. Але так, было б файна, калі б яны дадалі ідучых людзей, якія ідуць. Ага, мы прыйшлі, цяпер трэба запытацца дзесьці пра Дану. О. Ага. Гэта ад гарадской рады музычнай акадэміі. Яны мусяць з гэтага памяшкання зваліць праз тое, што яны не заплацілі рэнту. Ха. Прыкра. All these letters. They look like letters of formal notice. Probably haven't been paying the bills for some time. Эх. О, инструменты. Туда.
Блін, а вось гэтае месца выглядае як музей у горадзе другім у першай частцы. Там такі вельмі вялізны. Ці там музей, ці то акадэмія. Там таксама вось такі бледна-жаўтаватых усё тонах. Гэтыя драўляныя дзверы, невялічкія... Як So that's шмат the famous падобнага. Vaughan Music Academy? It's not what I was expecting. Ну, я таксама чакала, што тут будзе больш прыгожа. Усё заваленае. Эх. It looks like the rector is desperate to reduce the costs of running the academy. Ага. Так, ну, напісана, што не тэліць, толькі у крайніх выпадках. Ну, тады будзем паважаць ягоныя жаданні. Guten Tag! What now? If you're from the council, you can come back when I'm not so busy. Мяне спужалі. Oh, sorry, you startled me. So, now what do you want? Council minion? I'm not from the council. I'm just a visitor here. I came because I was hoping to look at the file of a student from the 1930s. Oh. I'm sorry, Nie. It's just that I haven't time for digging up old files from 70 years ago. I have way too much to do here, you understand. I can tell you're a little overwhelmed. Where's the rest of the staff? Or maybe a student could show me. You are standing in front of the rector and the only employee of this academy. Карацей, ён My адзін name тут is працуе. Maximilian Marlowe, Рэктар. and it falls upon me to manage everything on the premises. The maintenance, the archiving, and the lot before we close next month. Яны зачыняюцца ў So, наступным if you месяцы. don't mind, I'm very sorry to hear that the academy is closing. And I can see you're extremely busy, but I've come such a long way to see it. I'd be so grateful if you could locate it. It's really important to me. and so is this place. Перакананне. To me too. Перакананне. Кідаем на перакананне. Love to hear the mechanical orchestra play one last time before the academy closes. Ён хоча, каб... But alas, I can't, can I? Unless, Unless what? well, you know. Парушыць закон? Яна так глядзіць кшталту. Ты што, мне прапаноўваеш парушыць закон? Гэта не мой першы раз, бацька. Добра. Што за размова была? Вось ён сказаў, што ён рэктар, ён увогуле адзіны застаўся акадэміі, яна зачыняецца праз месяц. Кейт яму сказала, што пачала яго пераконваць, што кшталту я прайшла вельмі працяглы шлях дзеля гэтага, гэта бясконца важна для мяне, калі ласка. Мне трэба паглядзець, калі ласка, трэба знайсці гэтыя дакументы, я буду дуже ўдзячная. І ён сказаў, што я быў бы ўдзячны апошні раз пачуць механічны аркестр. Але, на жаль, калі б толькі не, але на ім забаронена граць, вы бачылі ўжо надпіс, таму што яго мадэрнізуюць. All right then. So if I get the mechanical orchestra going, То бок нам трэба, каб я заграў аркестр. Of course, Fraulein. Of course. Okay, I'll give it a try. Believe it or not, I have seen mechanisms like the one on the square before. Яна кажа, можаце мне не верыць, але я бачыла механізмы падобныя на тое, што у вас на пляцы. Thanks.
But I must warn you that the square has undergone some transformations over the years, and some parts of the mechanism may be difficult to get to. Don't worry, I'll make myself thin and slide between the cracks. You'll find some of them scattered around the square, and some of the others you'll find in the clock tower. Так, головоломка. Second. Уф. What are you... Now, what is the name of Classica. that student you're interested in? Rose. Dana Rose. And what were the years she attended our illustrious academy? In the 30s. 1937, to be precise. Oh. And Він знайшов. And Скринка. here you will find the annual inspection reports of the mechanisms by Frau Beckmann. Frau Beckmann? She was the rectress of the academy during the years you spoke of. These are from 1937. You see, I have a marvelous memory regarding archives. This is why I have chosen Frau Beckmann's, because there's something in here regarding that Edna Drose you spoke of. Dana Rose. Quite. You will also find some sheet music with annotations. This is the Hymn of Bargain, which you Так. must play on the piano on the square. І яна зразумее, што гэта тая самая мелодыя Of automatons. Once з you музычнай скрынкі. mechanisms, of course. All right then. Here you go. What are you waiting for? Што я нам проста аддае інфармацыю, мы можам тады яго падмануць, лол. Добра, паехалі глядзець. Уф. Ось, гімн Вагена. Маці набыла Кейт піяніна, то бок, мабыць, Кейт умее граць. This sheet music corresponds to the piano part for the hymn of Wagen. Гэта партыя піяніны гімна Вагена. Someone's added annotations. They could help me play the hymn on the piano on the То square, бок яна... like the rector asked me to. Гэта было вельмі зручна, яны дадалі гэтую дэталю. У перадгісторыю. Добра, я зразумела. Карацей, тут ёсць нататкі для пачаткоўцаў. Гэта дапаможа Кейт. I wonder what it's supposed to represent. Ага, гэта нейкая нататка. Таксама яна мусіць нам таксама дапамагчы. Як наладжваць гэты механізм, відаць. Ух, як у былыя часы нейкія нататкі з нейкімі кропачкамі, дзірачкамі. Уф. The report that the rectoress of the academy filled in with the help of Dana back in the 30s. According to the present rector, I should find all the information I need to repair the mechanisms on the square. Ага. Добра. Ага, я нам толькі інфармацыю, што датычыцца аркестра, даў. Today, I was due to inspect the musical mechanisms that enable students to give a public display of their talent and enable us to showcase the quality of our teaching to the people of our beautiful town. Yay! Like every year, I needed a volunteer from our students to help me during the inspection, and this year's choice was obvious. I'm fine, really. Well, you're looking off colour, darling, and on edge. No, it's just that I haven't heard from Leon since he left with the Origin expedition from Kantar. And also, Well, we've got company. You'll tell me later, Dana, darling. Meantime, be good and stay safe. You too, Yunta. Is everything all right? You look under the weather. We don't want one of our best and brightest to fall ill now, do we? Можем сказаць пра Альпінгольда, можем не сказаць. Добра, я скажу. I'm just a little worried, that's all. About a friend who has left on a long voyage.
And who was that lady? Just a friend I met this summer. You do keep some surprising company, Fraulein Rose. Anyway, I have something for you that will take your mind off things. Oh? Would it interest you to see the mechanisms that enabled you to perform so brilliantly here last spring? That would be wonderful. Good. Come and join me at the kiosk when you have a moment. But don't be too long, though. Ось яна прапанавала паглядзець на механізмы. О, мы можам зноwu пачытаць ейны дзённік. Е-е-е. Лета побач з ім было падобна на сон. О. О. Уф. Потым прыйшлося сказаць яму, ой, прабачце, развітацца з ім. Жудасна. Ага. Дякую, вялікі. Ага. Карацей, ён-то цяпер за ёй прыглядае, таму што Альпенгольд папрасіў. Ці яны пачынаюць сябраваць. Потым ён-то перадала яму ліст ад Леона. Яны даехалі, куды трэба. Ясна. Ён дасылае лісты Юньці, а потым яна перадае Дані, каб не было ніякіх пытанняў. Карацей, яна жыве ад ліста да ліста. Яны сапраўды яйцы шукаюць. Я думала, гэта рофл, я забылася пра гэта. Вось, і ён ужо палову месяца не пісаў нічога. Ужо месяц нічога не пісаў, яна дужа хвалюецца бясконца. Ага, і цяпер ёй сняцца кашмары праз тое, што яго атакуюць нейкія снежныя пачвары. Цяпер яна вельмі... Нават настаўнікі заўважаюць, што яна нейкая несабраная. Вось. І цяпер яна чакала Юнту, каб, можа, яна штосьці раскажа, але яна, паходзі, нічога не расказала. І бачна, як яна плача на старонках. Неяк, ведаеце, дужа сумна назіраць над тым, як мяняецца ейны дзённік. Вы бачыце, на самым пачатку ён напоўнены колерамі, кветкамі, музыкай. Фотаздымкамі рознымі. І вось, калі яна яшчэ была з Леонам, яны былі яшчэ... Стала менш неяк калярова. Ну, тут вось апошні колер, напэўна. Ну, ўсё становіцца больш змрочным, сумным, жэсць.
Як гэтае месца прыгожа выглядае. О, чалікі. I can hardly believe I held my concert here just 6 months ago. 6 months. Seems like a lifetime. So much has happened. Meeting Leon for a start. It would be so good if you were here now. I love receiving his letters since he left to Baltea with the Origin expedition. The way he described Kantar, the capital, made it sound like a city from a dream. We've said so much on paper, and I love to read between the lines. But since the expedition left Kantar for the mountains, no news. I just hope he's okay. Так, я пачынаю здагадвацца ці не, што адбылося, таму што гэты Кантар гэта таксама прыдуманая дзяржава, якая знаходзіцца на мяжы між Манголіяй і Расеяй у гэтай гісторыі. Вось. Таму трошкі страшна. Што, магчыма, ён там быў таксама на гэтым цягніку. Ці не быў. Таму што адкуль жа там мусіў ж з'явіцца гэты малюнак, ягоны малюнак. Sorry, I've no time for chatting. І тут таксама нешта яны наладжваюць. Yeah, today's the yearly service of the mechanisms on the square. Ага, яны раз на год займаюцца сервіснымі працамі, абслугоўваннем механізмам. Come and see, Fraulein. Incredible. Isn't it just? You see these flags? Each mechanism housing for each musical automaton on the square is represented by one of these flags. Fascinating. Today is the day they are being serviced. Each mechanism has been inspected by an Academy maintenance man. In theory, they're all functional. But if you like, you can go and see these maintenance men on my behalf and fetch back their respective reports. You would be doing me a big favor, as I have to inspect the piano in the kiosk. And also, it will give you a chance to take a peek at each of the automaton mechanisms. Аж ёсць шанец паглядзець. Thank you. I'd be delighted. Now, take this. You'll need it to open the maintenance room that leads to the most impressive mechanism of all, that of the clock tower. Thank you, Frau Beckmann. Вось ключ, які Do you адкрывае have any вежу. questions before you Адчыняе. go? Ага, пытанне. Do you know who built the mechanical orchestra? Хто My father пабудаваў? told me it didn't exist when he was young. They were built by a strange young French inventor by the name of Borrelberg some years ago. From what I heard, he was visiting Wagen while en route to the east, just after the huge fire that destroyed the town. He was moved by the legend of Vera Schönberg, that virtuoso who died in the fire. So he offered his talents to rebuild the city and create the mechanical orchestra.
Карацей, тут было вялізнае пажарышча, і пасля гэтага сюды трапіў Ганс. Яго вельмі кранула гісторыя пра геніяльную віртуозную віяланчэлістку, якая памерла ў агні, і таму ён прапанаваў дапамагчы адбудаваць горад і пабудаваць вось гэты аркестр, каб ушанаваць памяць пра яе. When the mechanical orchestra played along with me last spring, it was incredible. But how does it manage to play at the same tempo as the piano? It was almost like in a dream. Oh, it wasn't dream work, Fraulein, but clockwork. The piano is connected to the mechanism that you are going to inspect, and the hymn of Wagen played on the keys. That's what sets the rhythm and the intensity of the performance, and that's what triggers everything else. То бок яны могуць граць у адным рытме з выканаўцам мелодыі, таму што менавіта мелодыя, якую выконвае піяніна, кіруе аркестр. What happened to Vera Schönberg? My mother always says it's the saddest story. And she's right. You probably know that Vera Schönberg was Wagen's most famous musician at the beginning of the century. But her legend was truly born the night she performed a cello concerto right here on the square. It was also the night of the worst fire in Wagen's modern history. And Frau Schönberg, she died in the fire, right? She did. As well as all the other musicians and the entire audience. They were surrounded by flames, trapped on this square. How dreadful. Dreadful indeed. But according to the legend, Vera Schönberg kept playing Wagen's hymn until the very end. She understood they were all doomed to die, and her music brought them peace of mind during their last moments. This automaton you played with last spring was created in her image as a final tribute. I had no idea. Well, now you know all about the legend of Vera Schönberg. Was there something else, Fraulein Rose? Карацей, вось такая легенда пра гэтую віяланчэлістку. Карацей, вось гэты пажар, ён адбыўся вось якраз на галоўнай плошчы горада падчас вялізнага канцэрту, на якім было шмат людзей. І там вось таксама выступала гэтая віяланчэлістка. Дык вось, праз тое, як пабудаваная гэтая плошча, там вось калі загарэўся пажар, людзі не маглі выбрацца адтуль і аказаліся запертыя на ёй. І яны, атрымліваецца, усе памерлі, і яны ўжо зразумелі ў момант, калі разгарэлася вогнішча вялізнае, што яны ўсе памруць. Дык легенда кажа, што гэтая віяланчэлістка, яна, разумеючы гэта, вырашыла граць гімн Вагена да самага канца, каб хоць трошкі прынесці спакой людзям, якія паміралі на ейных вачах. Вось, разам з ёй. Жэсць. І вось і гэта вырашыў шанаваць Ганс у гэтым, сапраўды, як аркестр Тытаніка. І вось гэтым механічным аркестрам Ганс вырашыў ушанаваць памяць пра яе. Жах проста піпец. Гэта даволі змрочная гульня. Там шмат гісторый такіх, серыя. Жэсць. According to Frau Beckmann, it opens the maintenance room just next to the clock tower. Капец. Дзякуючы дакументу, які быў знойдзены ў 2005 годзе з Кейт, мы можам перажываць здарэнне мінулага. Карыстаюся інфармацыяй, якую сабрала Дана,
каб перадаваць гэты дакумент, гэты прагрэс-кейт. Добра. Все, я памятаю, як гэта працуе. Уф. Так. Што? Looks like the rector was right, Oscar. I should be able to find the mechanisms he wants me to repair by following the circuit Dana described in the report. They would still need to be accessible to us today, Kate Walker. Glad to see you haven't lost any of your legendary optimism, my dear Oscar. Ён песіміст, як заўсёды. Так, ну, пакуль што нам насамрэч няма чаго тут рабіць. Нам трэба проста... Я выйшла дзеля таго, каб знаходзіць тыя самыя месцы, дзе будзе знаходзіцца Дана. Так, а што? Гэта, напэўна, так. Гэта рэктарка. Пайшлі. Ну, дзе тут быў чалік побач? Вось. Заправа ад увахода. Давайте я адразу Кейт таксама сюды перайду. Вось гэтае месца. So you're the one Frau Beckman sent, are you? Well, you can tell her there's no problem with this automaton. Just needs cleaning up and a bit of oiling. Have a gander at the mechanism if you like. Значыць, з гэтым аўтаматам усё файна. Яе трэба трошки змазаць. О! The maintenance man said it was functional. I shouldn't touch it. Добра, мы не будзем нічога чапаць. Ну, толькі It трошки. seems perfectly functional. Все цудоўна працуе. Добра. А тут наўрад ці яно будзе працаваць цудоўна. Ага. Ага. Напэўна, гэтыя кады, яны намаляваныя, дзесьці напісаныя тут. Не. Во. Не. Так само A report нічога. that the rectoress of the academy filled in with the help of Dana back in the 30s. According to the present rector, I should find all the information I need to repair the mechanisms on the square. Добра, я зразумела. Ага. Ага. Ага-ха-ха. Не схавайся ад мяне. 1973. 1973. That could be useful. Ох, як яно круціцца. Ух, вы не ўяўляеце. Просто, о, прабачце. Не ведаю, ці вы пачуеце. 1973 нібыта было. Ох, все ж таки геймпадам вельмі прыемна ўсё гэта круціць. Кіраваць ну, я не магу сказаць, што ідэальна геймпадам, але гэтыя галаваломкі ўсё ж такі яны сапраўды зробленыя пад геймпад. Прабачце. Вельмі зручна. Зручна і прыемна ўсё гэта вярцець, чапаць, вельмі... Калі ўлічыць, што гэта ўсё аналагавыя механізмы, вельмі прыемна вось адчуваць гэты рух, гэтую аддачу.
Вось гэтай дэталі, канешне, не хапала ў арыгінале. Вельмі круто, што ёсць магчымасць нібыта сапраўды пачапаць гэтыя механізмы. Плюс тут яшчэ і саунд-дызайн вельмі класны. Ну, карацей, і дуже раю, калі вы будзеце праходзіць гэтую гульню, рабіце гэта на геймпадзе. Ага. Ага. Сі на 4 зверху. О. Что ты такое? Добре. Something's wrong. Вядома, няправільна. А што вось з гэтым усім рабіць? Ага. Ага. Добре. 1, 2, 3, 4. Напэўна, гэтыя штукі мусяць спыняць, калі вось гэтыя штукі спадуць, гэта мусіць іх спыніць. Я не разумею пакуль што адбываецца. Яны ўваходзяць у гэтыя штукі, але як іх тады спусціць? Як штукі спусціць? Ага. Цікава, канешне, што ніхто не задаецца пытаннямі, што вось гэтая пані тут робіць з рарытэтнай тэхнікай. Добре. Я зразумела. Ага. Зразумела. Ага, давайте паглядзім. Ага. Не. Наперадапошні ідзі. Я, паходзі, зразумела. Значыцца, тут A, і яна другая зверху. Значыцца, так. Не-не-не. Ага. Толькі зараз спрабую. Ага, гэта трэба было... Блін. Ага, всё. Зразумела. Іх трэба паперасоўваць правільным чынам. Гэта таксама мусіць быць ніжэй, гэта вышэй, а гэта ніжэй. Вось тыя. Трэба, напэўна, нанізаць ніжнія, каб было прасцей. Тут мусіць быць J, тут мусіць быць D. Блін. Я забылася ўжо. D. Значыцца, вось тут будзе D. Ага, тут толькі на одну.
А гэта на 2. C і G. А? Вітанкі. Так, мы з дапамогай гэтай галаваломкі мусім адрамантаваць стары механізм. Так. А, блин, я что, не там меняла? Не! Я не там меняла! Теперь яно не працуе, не, что я нарабіла? Я забылася, дзе знаходжуся. Something's wrong. А не, все правильно, блин. Я заблудилася. Зараз мне показывается Дана. Каб перасоўвацца да яе. Боже, страшно. Дана нічога не можа зрабіць. Так, мы мусім быць на апошняй. На апошняй? Добра. Добра. Все будзе. Уф. Я дам рады. Я разумная, я змагу. Все. Галя, адмена, адмена, ну. Так, гэта я перакінула, куды мне трэба. Уф! Значыцца, гэту штуку... Гэта ў нас мусіць быць на одну штуку вышэй, тут мусіць быць C. Угу. Ага, готова. Цяпер трэба... Тут мусіць быць D, і яна перадапошняя. Угу. Зразумела. Значит, спачатку я возьму, напэўна, гэтую, подцягну яе на пачатак, заберу гэтую, і яна мусіць быць перадапошняя, і гэта D. А гэта A, і яна другая. Так, у гэтай уторкнутая, ну, усі уторкнем, чыста, каб было, ну, вось дакладна, гэтаксама. Не. Все, теперь натискаем. Не. Я нешта не так зрабіла. Так. Штосьці не так. C, J, D, A.
Мабуть, гэту штуку выцягнуць сюды. Ну вось я паспрабую зараз уторкнуць. Не, Something's wrong. я штосьці не зрабіла, дзіўна, мне здаецца, я паўтарыла. Вось уторкнутая і уторкнутая ж. Уторкнутая. Мабыць, ну вось механізм запускаецца. Something's wrong. Вось ніжнія яны не уторкнутыя у механізм. The maintenance man said it was functional. I shouldn't touch it. Што я не зрабіла? Яны нібыта знаходзяцца на тых жа самых месцах. Так. Мабыць, я проста не ў тым... Не, я ў тым месцы. Яно ж адчынілася па кодзе. Што не так? Гэта то, як мусіць быць. Што тут адрозніваецца? Хоць ты скриншоты рабі і параўноўвай. Гэта ўспамін па дакументах, якія знайшла Кейт. Можна завесці круцілкі па баках у іншым месцы, у сэнсе. Ты пра... Не, круцілкі, вось калі маюцца на ўвазе вось гэтыя, яны заводзяцца, калі я націскаю на кнопку. І яна кажа, што нешта не так. Але што не так? Ну, я літаральна тое самае зрабіла. Ці не? Ну, гэтай штукі, напэўна, круціць не мае сэнсу. Дарэчы, яна тут не верціцца. Гэта штука верціцца, а гэтая не верціцца. Чаму яна не верціцца? Яна нібыта захрасла. Не, тэксту няма. Вось гэта верціцца, а вось гэта захрасла нібыта. Што гэта можа значыць? Левы, ніжні штук. Пра гэта?
Просто гэтая шасцяронка, яна не круціцца ўвогуле. Яна нібыта зламаная. Ага, а вось цяпер круціцца. Тільки анімацыі няма. А. Well played, Kate Walker. You seem to be on the right track to successfully completing the service the rector asked of you. Thanks, Oscar. But I still have to find the other mechanisms. Штосьці. А чаго, мы зачыняць не будзем? Неяк гэта небяспечна. Looks exactly like Hans's style, like at Bohogstadt. Добра, ідзем. Нас чакае механізм нумар 2. Так. А, гэта я ўжо бачыла, напэўна. Так. Ну што, спадар? You can tell, Frau Beckman. This automaton still works correctly, but it's so filthy that it won't last long. It's gonna take me the whole day to give it a good clean if it's to get past winter. Карацей, гэты аўтамат працуе цудоўна, але вельмі ён забруджаны, таму калі будзе працягвацца гэтаксама, то не працягне гэты аўтамат шмат. Добра. Блин, а ці тут той самы пароль? I don't think they mentioned this code in the report. От жа ж. Нам прыйдзецца самім шукаць. I don't think they mentioned this code in the report. А што, мы не будзем просто руками падбіраць? Given the condition of that door, it should give way if I force it a bit. А. Kate Walker. Such an act is illegal. Let's just... А. Добра. Ці мы можам паглядзець? Мы можам паглядзець? Ці мы мусім проста паўтарыць тое самае? Можа, мы сапраўды мусім паўтарыць тое самае? Ці пачысціць, каб ён адышоў? Ну не. Добра. Я паспрабую паўтарыць вось у тым самым месцы тое самае. Інспектуем. Ну, правда. Значыцца так. Тут мусіць быць сіль. Пачнем адсюль. Хаця... Пачнем адсюль.
Джим. Ну тут нібито вже хтось щось наладжував. А, ні, тут усе зламане. Looks like a part is missing. А що сюди можна... It won't work. I doubt I can be of any assistance here. Оскар! Better try something else. Wrong one. Тут не хапає детальки, я зрозуміла. Тобто ми навіть перейти до колупання не зможемо, тому що нам треба знайти детальку. А, можна, напевно, її зняти з минулого автомата. Ці ми вже не можемо. Сапраўды не можем. Ух, пачаўся піксель-хантинг. Е-е-е. І дзе нам шукаць? Wow. Pity I don't have time for some sightseeing. Ось, у гэтага чала ёсць інструменты. Нам бы пазычыць чаго-небудзь. I've still got to activate the Добре. mechanisms mentioned in the report before leaving the square. Я зразумела. О. А што тут ежа? Looks like they've tried to blend all these new shops into the original facades. It doesn't make it any less a tourist trap, though. Є! У нас у чаті знову чал, який рекламує Ісуса. Я не веду жартовно ці серйозне. О, ось сюди можна зайти. That Але is вітаю, everywhere in New York when I'm чал з back. Ісусом. And now they've even got branches here. О, гэта, походу, Starbucks мясцовы. Ось. Так. Прышпільна, што яго завуць Жошуа. Гэта ж імя... Гэта... амерыканізаванае імя Езуса таму. Guten Tag. Guten Tag, Fräulein. What can I do for you? Піздюлінку, каля ласка. Треба... Do you know anything about the Vaughan Music Academy? It's the large building across the square there. It used to be quite renowned worldwide, actually. But not anymore? Well, from what I gather, hardly anyone Аргана, studies калі there што, nowadays. лыжкай карыстацца Wouldn't be surprised if it можна. were closed. Well, what happened? Budget cuts from the town council, I guess. The academy can't be very lucrative. I see. Але гэта на тваё меркаванне. How come the square is so well known? Because of the mechanical orchestra there. It used to be Насамрэч, quite an даволі утульна для Every year, Старбаксу. the Academy's best student would play along with it, as did renowned musicians from around the world. Oh, that sounds intriguing. Is it scheduled to play today? Ось, до речі, I'm afraid not. Several years back, the town council discussed computerizing it. ось.
but the plan never went through. Гарадская рада захацела камп'ютарызаваць гэту плошчу, план не спрацаваў, і з тых часоў плошча не працуе. There are a lot of tourists on the square. Indeed. It attracts thousands of customers every year. A veritable boon for us retail shops. And for the people of the town, too? I wouldn't know about that. I live on the outskirts, as do most of the people. What with the rents being as high as they are here, you know? Thank you. Добре. I should go now. Auf Wiedersehen. Прыемна, Come back again. прыемна ведаць, што за спакоем назіраюць. Ну тут утульненька, конечно. Але каву я б тут піць не стала. Гэта, напэўна, на мінулым тыдні, ці на пазамінулым тыдні я была ў горадзе. Я даўно не піла каву са Starbucks. Я вырашыла папіць, таму што нешта мне захацелася. Я, канешне, у мяне срака амаль не сліплася, таму што яна такая салодкая, гэта жэсць. Як я магла яе піць? Жесть. Але круасан з міндальнай начинкой смачны. I don't believe it. Because of that van, I can't get to the mechanism. I'll have to find a way to move it. Піць у амаль вені каву з Starbucks. Ну, слухай, ёсць жа людзі, якія займаюцца турызмам з Макдональдсам, то бок яны ганяюць у розныя краіны каштаваць Макдональдс, які там у іхні кшталту. Яны розныя проста у кожнай краіне, але тым не меней ёсць такі від турызму. І людзі ядуць Макдональдс у краіне, якую прыехалі. Таму я не здзіўлюсь, таму што я ўпэўненая, што Starbucks яны таксама маюць розныя напоі у рознай краіне. Але калі не маюць, значыцца яны яшчэ не падсмакталі проста. Кажуць, гэта дзе? Не памятаю, у якой краіне у Макдональдсе прадаюць пармезан. Пэўна, і ў Гішпаніі, але я не ўпэўнена, ці то ў Францыі, ці то ў Італіі. У нейкай вось з гэтых еўрапейскіх краін, пра якія ў першую чаргу думаюць калі думаюць пра Еўропу. Яшчэ кажуць, што самы смачны Макдональдс гэта у Францыі. Там таксама нешта асабліва файнае яны намуцілі. Добра. Мабыць, у яго гэтая піздзюлінка, дарэчы, Я Мак-кафе даволі часта карысталася, асабліва калі раніцай нічога не працую. Дакладна, кубкі. Маеш рацыю. Я вось, дарэчы, я вось не ведаю, ці глядзіць мяне зараз. Добра, нічога не буду казаць. Але пра кубкі я ведаю. Дарэчы, у мяне кубкі, кубачкі, гэта, напэўна, з міланскага Старбаксу, які лічыцца самым дарагім Старбаксам у сусвеце. А давайце пакажу, пахвалюся. Чакайце, зараз пакажу кубачкі адтуль.
Ось. Паказваю. Гэта нават не кубачкі, гэта філіжанкі. Глядзіце. Такая вось залатая. Тут напісана яшчэ, што гэта Starbucks. І вось такая чорна-белая, керамічная таксама. Мы там не былі, гэта нам прывезлі сябры са сваёй вандроўкі да Мілану. Вось тут таксама напісана, што гэта з Мілана. Вось яны маленькія, гэта філіжанкі для эспрэса. І нягледзячы на тое, што філіжанкі вельмі прыгожыя насамрэч, але эспрэса я не п'ю. Вось таму філіжанкі стаяць. Мабыць, трэба калісьці зганяць па эспрэса чыста дзеля таго, каб папіць з гэтых філіжанак, але я не памятаю, мы выкарыстоўвалі іх для гарбаткі кітайскай, гэтыя філіжанкі. Тому што яны маленькія, а гарбатку трэба піць вось з маленькіх такіх філіжаначак. Вось, пахвалілася. Берды келькі? Гэта што такое? Карацей, я б, напэўна, калі б любіла Starbucks, то, напэўна, я б збірала гэтыя кубкі. Хтосьці з маіх знаёмых, напэўна, калісьці збіраў гэтыя кубкі. Я ведаю, што з Кракавам ёсць кубак. Я бачыла ў краме. Калі хтосьці з вас у чаце збірае кубкі і не хоча прыязджаць у госці ў Кракаў да мяне, то прыязджайце, то можаце, не ведаю, я вам дашлю кубак, каб для калекцыі было. Блин, Чал, а можа у тебе ёсць фігнюліна? Excuse me. Hello. Now what? I see you're not a fan of modernizing the square. Oh, the council, in its great wisdom, deemed it outdated and unpredictable for the musical automatons to be triggered by the best student in the academy, or a soloist, or a virtuoso visiting Wagen. Not to mention buskers, they certainly don't attract any tourists. No, what they thought was they would electrify and computerize the activation of the mechanical concert. So it would happen on a schedule. Подставка под пиво. Oh. Did they do it? Oh, the talks went on, but nothing was ever done. And so the square has basically been abandoned. And the mechanical automatons have fallen into disrepair. Насамрэч, я не ведаю, як гэта сталася. Кшталту напісана, што, гэты горад знаходзіцца зараз у складзе у еўразвязе. Гэтая плошча у спісе сусветнай спадчыны ЮНЕСКО, мне здаецца, там было напісана. Як гарадская рада магла заняцца праектам па мадэрнізацыі, камп'ютарызацыі гэтай плошчы, гэтага механізму, калі такія рэчы могуць быць толькі рэстаўрыраваныя. Так нельга рабіць. Ось яны, канешне. Зараз Кейт мусіць як юрыстка такая: так, зараз мы іх усіх раскідаем. Even if I do manage to fix all the different parts of the mechanical orchestra, I still have to play the piano properly, and I haven't played piano since I left junior high. My mom bought me one when I was a kid, but it really wasn't my strong suit. There's no need to worry. You don't need to be a virtuoso to activate the mechanism. The mechanical orchestra will come out if you play all the notes in the right order, regardless of the rhythm.
You just need to know the basics of music reading. Треба просто правильно грати. Why is the academy going to close? For the simple reason that we have no students. No students, no lessons. No lessons, no academy. And why are there no students? That's not a stupid question. Because the mayor has taken away our grant. Мер ще й гранти скрав. Famous the world over. Why would he do that? Oh, budget restrictions, apparently. So, no staff, no students. Некий говёный мер, щиро кажучи. Between you and me and this counter, I'd say that's all just a... Не, ну я просто, разумееш, я разумею про электрифікацыю замкаў. Гэта мае сэнс, просто калі ты электрыфікуеш механічную рэч, вось такую, дзе увесь сэнс у механічнасці яе, то вось гэта ўжо не акей. Гэта ж парушае першапачатковую задуму. Блін, а як зрабіць там? Я ж не бачу там гэтыя піздюлінкі. Добра. Блін, я вось у Празе не была. Я нават не ведаю, пра што гаворка. Я хачу вельмі паехаць у Прагу, таму што Краш кажа, што гэта вельмі прыгожы горад, і ён найпрыгажэйшы ў Еўропе. Ну і шмат людзей кажуць, што Прага гэта прыгажэйшы горад у Еўропе. Хочацца паглядзець на яе на ўласныя вочы. Спадзяюся, мо ў гэтым годзе, мо ў наступным атрымаецца зганяць. Блін, няўжо мне прыйдзецца нешта іншае прыдумляць? Добра, напэўна, я тады займуся не гэтым механізмам, а вежай. Не ведаю, хаця хочацца ўжо дабіць механізм, просто я не разумею, як без гэтай штукі. Мабыць, яна там, на піяніне. One down, 3 to go. Блін. Так, фільм прыгожы. Гадзіннік астранамічны. Гэта гадзіннік той самы. Краш казаў пра яго. Прыехала ў Прагу, адразу да яго пайшла, гэты альбом недалёку. Блін, я хачу паглядзець. Гэта такі... Ён на нейкім храме, калі я не памыляюся, мабыць, гэта не тое. Проста калі мы былі ва Вроцлаве, карацей, там ёсць на пэўным з касцёлаў, нібыта, таксама механічны гадзіннік, і Краш казаў, што гэта вось быў у Празе. Чыста на мінімалках, але вельмі падобна на Прагу. Ён быў у захапленні, таму што ён сумуе па Чэхіі ў Польшчы, і яму вельмі спадабаўся праз гэта Вроцлаў, чыста праз гэтае месца. Добра. Блін. Зараз акажацца, што гэтая штука недзе побач увесь час была.
Ну не, тут не хапае. Штосьці трэба туды укінуць, але што, не зразумела. The connection between this mechanism and the other ones on the square seems to be operational. Something's wrong. Ну вось што сюды? Добра. Тады я, напэўна, мусіць быць, пайду да гэтай вежы. Ты чаго ў паветры, спадар? А, вось. Іншы механізм. Part of the mechanism was damaged, but I changed it. You can tell Frau Beckman everything's in order now. Ага, тут усё было, тут было нешта паламанае, але ён усё памяняў. Вось таму... Пакажы мне кодзік. Добра, кодзік мы убачым. Але Кейт у сваім часе мусіць дацягнуцца да гэтага механізму нейкім пэўным чынам. Ага, Телі! Уф! I need to find the owner. Я не магу, мне так падабаецца. Як у старыя былыя часы. Старыя. Зараз. Я не ўпэўненая, што гульня дазволіць карыстацца лічбачкамі, як на тэлефоне раней, але было б файна. Вось ведаеце, што пагана, што няма ў яе тэлефона. Я разумею, што яна намагаецца не адсвечваць аніякім чынам, але ўсё адно. Неяк вось не хапае ейнага тэлефончыка, вось бы яго дадалі. Хаця б на сцэну ўжо было б непагана. Ну, я буду спадзявацца, што мне дадуць папстрыкаць па кнопачках. Looks locked. I can't go in. Значыцца так, я памятаю, што ў гэтай акадэміі ёсць тэлефон, але ім нельга карыстацца толькі ў крайніх выпадках. Вось гэта крайні выпадак. Дакладна. Экстраны. Хочацца паглядзець на гэту акадэмію зараз, як яна выглядала тады. Мусіць быць прыгожа. Так. Так, блін, якая ж яна была? Ну... Добра. Зараз. Ну, так. Калі ласка, перапаркуйце вашу машину, яна мне парушаць закон. Перашкаджае. Можна націскаць! Добра, я гэта буду рабіць мышкай, таму што, мне здаецца, так лепш будзе адчувацца. Кшталту. Так. Блин, пачакайце. Блин, я уже не могу скинуть. Не, я хотела поэкспериментовать. Почекайте.
Я хочу поэкспериментовать. Чал, пробач. Занадто весело. Ага. Значить, це так. Ведаеце чаго? Хочу у дзённіку знайсці іншыя нумары і па іх патэліць. Мусіць быць весела. Можем Алівій патэліць зноwu. Прабач, чал. Ну, мы не ведаем код, конечно. Але давайте паспрабуем. Мы чыста дзеля прышпілу. Готовая. Давайте потелим Оливия. Я не договорила, Оливия! Оливия, я не договорила. Так. І нічого не було? Я ще раз поспробую, мабуть, я набрала неправильно. 212 352 15 12. Добре, і в мене є ще ідея, куди ми можемо потелити. Я хочу погуглить, який номер у студії розпрацовщика. Я можу це з телефону зробити. Хвилинку. Звичайно, на сайтах, правда, зараз уже не пишуть номери телефону. Але, мабуть, мені пошансує. Контакт. Ага. Так. Його адрес. Гей, у вас номери телефону нема. Серйозно? О, у їх є Customer Service Phone Number. Я поспробую туди потелити. Просто так от меня не отчепитесь. Добре, добре. Я зробила, що я могла в этой ситуації. Перед тим, як потелить по-сапраўднаму. Не ведаю, ну 911 я не буду уже выкликать.
Блін, пачакайце, а калі патэліць па старому нейкаму нумару са старых гульняў кшталту? Я не веру, што яны чагосьці тут не схавалі. Я ўпэўнена, што... Ну, кшталту, калі штосьці схавана... Я вось як, калі мы ў кіберпанку знайшлі тэлефон... Блін, Reddit, пусці. Бля, не дае паглядзець. Добра. Марсон і Марсон і Лармонт. 2, 4, 5, 8, 9, 0, 2. Bad idea. I must be the last person Marsden and Lormont want to hear from. Я чуку атрымала за гэта. Я патэліла на сваю старую працу. Давайте паспрабуем маме патэліць. Можем Алівіі патэліць, лол. Па яе старому нумару. Трэба Дэну патэліць. Ось каму трэба патэліць. No, that's not a good idea. Ага. Ось, Олівія. 18, 99, 07, 72. Hi, you've reached Olivia. I'm busy right now, but please leave a message and I'll get back to you as soon as possible. Bye. Я быў такі ж гэты аўтаатветчык. Адказчык, я не ведаю. Блін, які тэлефон у Дэна? Мне трэба Дэн. Дэн, тэлім гэтаму сметніку. Дэн. What would be the point of calling Dan? And besides, I'm pretty sure he and Olivia must share the same phone now. Like everything else. Кажа, у чым сэнс тэліць Дэну цяпер? Хутчэй за ўсё, цяпер у іх адзіны тэлефон на дваіх, як і ўсё астатняе. Bonjour, you've reached the Hotel Meurice. Unfortunately, we are currently unavailable. You can also contact us by going to our website or emailing us. If you'd like us to call you back, please leave your name and number after the tone. Nice. О, Оскара ж быў тэлефон. Слухайце. Оскару ж рэальна можна патэліць. Так, пачакайце.
longer equipped with a telecommunication device. And besides, may I remind you that I'm right here, in your bag. You can talk to me whenever you please. Ну, чого ти, Оскар, это... Добра. Мы ўсё паглядзелі. Гэта прышпільна. Круто, круто. Я вось толькі-толькі марыла пра тое, што нам дадуць у рукі тэлефон, каб я магла ўсё гэта зрабіць. І нам далі ў рукі тэлефон, ну, канешне, не мабільны, але вось такі. Пайшоў вёску будаваць, так і ты туды жа. Сеў і дзяды туды. Тры. Wagner Baufirma, Dietrich. Guten Tag. Hello, excuse me, but your van's parked on the square and it's blocking the way. Would you mind moving it? Oh, sorry about that. I'm with a client nearby. I'll move it right away. Thank you. Всё. Найс. Все, я обстрыкала по старым телефоне. Найс. Круто. Дякую, спадар. О, Нікі Чал стоїть. Чого стоїш? Шпіон? Ага, нарешті. Так. Блин. Это может быть проблемой. А. Можна просто поглядзець. Не, больше мы не поглядзім ніяк тут. Better try another one. Better try another one. Так. Гэта могуць быць патрэбныя лічбы, а гэта могуць быць лічбы, якія цалкам наадварот. Ну, я не ведаю, як гэта працуе. Мусіць быць гэта вось, што знаходзіцца на коле насуперак тройцы. У мяне прасторавае мысленне адсутнічае. Эти помалюю себе, почекайте. Так, ну карацей, я зараз намалюю коло. Значить, це коло. Коло на 10 секторов.
Таким чынам. Ну блин, Міхасі, гэта не цікава. Я хачу здагадвацца так, як я лічу. У мяне не матэматычнае мысленне, я мыслю візуальна. Мабыць, у мяне няма прасторавага мыслення, але мне проста мысліць візуальна. Я намалявала сабе сектары, што такое гэта не рабі гэта занадта проста. Я ўсё адно ў галаве не змагу зараз палічыць. Значыцца так. 3, 5, 2, 4. Угу. Угу. Всё. Мне так не намалявалася. Мне так больш весело. Я сабе лічу, нібыта я разгадываю рэальна складаную загадку. Вось. Я так у дзяцінстве гэтыя галаваломкі вырашала. У мяне зараз момант прыемнасці. Мабыць, гэта занадта складаны спосаб вырашаць праблему, але мне ён падабаецца. Не, я неправильно. Добре. Тут мусіць быць... А, тут я 0 намалявала, а подумала, што гэта 6. Зараз. Тут мусіць быць 0. Не. Мабуть, наадварот. Найс. Найс. Все. Топчик. Теперь глядим, что там у Даны. Ля. What is this? Ага, гэта штука мусіць быць на версе. У версе. Я зразумела. Добра, тады трэба заняцца усім астатнім. Як мило. There's no air flowing through. I must have missed something. Окей. Значится так. Пачнем з гэтай трубы. Wow. I would hate to be the one who must tune this. Кажа Дана, вау, было б пагана, калі б я мусіла гэта ўсё наладжваць. Што ж, Дана, я згодная. Так. Холера. А
Гэта адчыняе зверху і закрывае. Яна закрытая. Тое, што знізу адкрытае. Не ты. Адкрытая. Значыцца, вось гэтая штука, яна зараз у мяне адкрытая. Мусіць быць закрытая. Зачыненая. Ага, ось гэтая штука. О. Зачыненая. І вось гэтая штука унізе так. Што ты наладжваеш? Ага, ось. Ой. Ага. Адчыненая, мусіць быць. Але оно не... Яшчэ і гэта! Так, гэтая штука, тут мусіць быць дзірачка для гэтага. Капцы. Ага. Давай. Найс. Не? Не найс. Тут зверху мусіць быць яшчэ. О. Ось так. А тут мусіць быць такое. О, такая штука. Так, все правильно. Добра, Арыгана. Добраноч табе. Чаму не пойдзеш, Хедхампер? Куды ты не пушчаеш Арыгану? Так, тут унізе 2 штуки. Больше я нічога не бачу. Ось, унізе 2 штуки. Найс. А тут, напевно, все правильно? Правильно. Божухна. Так, що ти робиш? Ти робиш ось так. Что ты такое? Не. Нібито нечто не так. Так, не так. Тут нема штуки. У версії. Ось тепер. Ні. Ось так, правильно. І яна адчинена. Найс. Тобок. Ага. Так, що ти робиш? Ти ось гэту штуку адчиняєш. Яна зачинена. Яна зачинена. Уф. Що ти робиш? Штука унізе. Зараз яна зачинена. А мусить бути адчинена. Я не ведаю, як гэта было б на мышцы, але на геймпадзе мне падабаецца тое, што я магу не рухаць курсорам, іначе я бы канчаткова заблыталася. Так, гэтыя 2 штукі, яны, мне здаецца, зачыненыя. Не, яны адчыненыя. Уф. А вось яно што. Так. Ой, божухна. Сюди. Не, рука, ну як тобі сказати, пробачте. Яна нібыта дазваляе, але не зусім, тому што, до рэчы, я віталася з тобой, калі што, вітаночки. Карацей, я не магу трымаць геймпад вось так, як
блін, ажно пачынае балець. Вось так я не магу трымаць, то бок я не магу яго трымаць на весу, я не магу гуляць вось лежачы. Вось, таму што у мяне пачынае балець вось тут, перанапружваецца частка далоні. Вось, мне баліць. Але калі геймпад, вось, рука ляжыць, і геймпад ляжыць на руцэ, то больш-менш нармальна. То бок, жыць можна. Вось так я і гуляю. О, расцяжачка, дзякуй, вялікі гэтхампер. Нешта я забываюся сёння. Давай, паехалі. 2, уа, балюча. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ах. Гэта капец, як цяжка. Дзякуй за расцяжачку. Блін, ну я спадзяюся, што тут правільна. Добра, цяпер гэтая штука, гэтая труба. Тут хаця б круціць нічога не трэба. О. Што чакай? Не, яны верцяцца нейкім дзіўным чынам, добра. Ты унізе, нібыта. Што ты? This looks complex. Так ёсць, гэта складана. Добра, давайте пачнем тады адсюль. Ты верцішся вось так, і ты недзе вось тут. Як цябе вярцець? Мышкой будзе больш зручна. Ага, і То бок яно ўсё адно за адно. Так, гэта я зрабіла. Ага, ось гэта сюды. Гэта штука наверсе мусіць быць. Яна ў правільным месцы. Так, гэта роўна, а гэта ўніз. Проста ўніз. Гэтая гаўнюліна. Ну гэта трэба падняць. Так. Гэта гамон, гэта нешта. Добра. Я абавязкова выжыву. Я абавязкова выжыву. Я нават не кажу нічога, бо я занадта засяроджаная.
тым, каб нічога не прасраць. Ну, нібыта, ведаеце, нібыта я нешта зрабіла. Бачу, што хрысціянскі бой сёння знову прыходзіў, вырашылі пакінуць. Ну, ён вось пра Езуса сказаў. Ну і добранька. Ну, сказаў. Прывітанне Езусу перадасці не магу. Не ведаю, мабыць, ён сышоў, яго занадта шакуе той факт, што я была на паганскім свяце 2 ночы таму. Нават не зафолавіў, ну, як ён можа? Ахвяру там прыносіла, ўсё як мае быць. Так, яшчэ нешта? Ля. Цяпер гэтая штука, яна рухаецца ці не рухаецца? Скажы, што ты рухаешся. Ты не рухаешся. There's no air flowing through. Ага. I must have missed something. Вось тут, значыцца. О, пачакайце. А што-то... Ага, все правильно я зрабіла. Цяпер, напэўна, гэтая штука рухаецца. Так. Ей! У-ху! Найс. Half done. Let's see what's next. І цяпер тая самая штука, з якой я яшчэ не магу разабрацца. Looks locked. I can't go in. Я не ведаю, што тут трэба зрабіць. Looks like a part is missing. Ага. І што мне рабіць? А? Go on. Have a butcher at the mechanism if you want. Come back and see me once you've got the reports from the full maintenance man. Я ўжо атрымала гэтыя рэпорты, блін. Значыцца, мне трэба вось яшчэ штосьці там зрабіць. Я не разумею, што мне там трэба рабіць. Альпінгольд з намі, але ён зараз у вандроўцы. Мне далі ключ ад вежы. Трэчаму. Дзе вежа? Гэта не тая вежа. Ключ ад вежы нам далі ў мінулым. Вось жа вежа. Мы сюды пакуль не можам. А вось вежа. Добра. Мабыць, тут нейкі адказ на пытанне будзе. Мабыць, нам трэба у рэальным жыцці знайсці гэтае месца, і тут будзе... Ой, прабачце. Трэба падняць, напэўна, каб у мяне... Hey, careful what you're doing here, right? Don't go and injure yourself or damage any of the material. Ага. Круто, што Гансен пакінуў цэлы пакой з дэталямі і чарцяжамі. The spare parts for the automatons on the square. Найс. Альпінгольд нам піша лісты. У нас каханне вялікае. I
I just come down from the tower. You can tell Frau Beckman everything's in order up there. The mechanism's in perfect condition. According to what the maintenance guy told Dana, there should be an access to the clock tower somewhere in the room. Everything's fine upstairs. No need to return. That elevator Dana tried to take, it leads to the clock tower. We need to find it, Oscar. Блін, я ще не зайшла, я ще б'юся над I should go back and see Frau Beckmann. гэтай дэталлю. Добра. Давайте ведаю. Напэўна, там будзе і дэталю, якой нам не хапае. Так, Оскар пацук, і мы яго знайшлі. Глядзі. Kate Walker? How is your research going, Kate Walker? Yes, Kate Walker? Is everything all right, Kate Walker? Is there anything that requires my assistance? It's all very humiliating for a sophisticated automaton like myself, you know. Ой, тобі пасує, до речі. Слухайте, тут поході побудували. Тут побудували. А боже, ну так. Тут побудували Starbucks. На гэта месце. According to the report, we can access the clock tower mechanism through this building, in what today must be the back room. The elevator Dana saw during her inspection must be right here, behind the door. I need to find a way to reach it. Блін, а деталі ми не знойдемо, отрымлівається. Їм треба йому сказати. Fräulein. So, anything else I can help you with? Well, I need to get to the back room of the shop. This shop? Yes, if you don't... I'm sorry, but it's strictly forbidden to the public. Besides, why would anyone want to go back there? Well, it seems that the back room has the only access to the clock tower, which is where I need to get. I'm sorry, but it's against company rules. I can't allow it, Fräulein. Okay, thanks anyway. Блін. Okay, I need to find another way in. Але як ми туди трапимо? The elevator Dana saw during her inspection must be right here, behind the door. I need to find a way to reach it. Холера. Мне все одно, мне не хочется пераходзіць да гэтай часткі галаваломкі, пакуль я не вырашыла з гэтым. У вас ёсць ідэя, што можна зрабіць, дзе знайсці гэтую штуковіну? Прымусіць касіра знікнуць. Ну толькі калі так. Не, я думаю, можна просто абысці краму. Я бачыла, там нібыта ёсць яшчэ праход. Вось тутака. Можна папрасіць Оскара, каб ён там праслізнуў, нарабіў чагосьці, каб гэты чал збег. І мы такі хоба-хоба. А вось. Няхай Оскар туды пралезе. I should be able to get through it. Давай, Оскар. I can reach it. Оскар можа. Тебе ё Оскар.
Яна пра гэта не падумала. I should be able to push this dumpster under the window. Класіка. Давай, давай. Фуф. Ха-ха, Дэн такі цяжкі, ну. Сапраўды вельмі цяжка. Абжэрся ён там са сваёй Алівіяй. Блін, ну гэта, канешне. Good. Now I just have to find the elevator to the clock tower. Must I remind you that we are here illegally, Kate Walker? The employee will be very surprised to see you coming out of this back room. According to the report, the elevator should be behind there. Let's hope it hasn't been walled up since. Я бачу яго. There. Okay. Just need to clear the passageway. Блін, чал, ён пачуе, што мы тут нешта рухаем. І нам, каб зда, ён выклікае паліцыянтаў. Давай. Давай. Мне ўжо рука баліць, пстрыкаць. О, фуф. О. Погнали. Што, ён дрылі працуе? Мне ўсё завібравала. Ага, і тут электрычнасць. Прабачце, божухна. Электрычнасць нейкая, клятая электрычнасць. They're still magnificent, in spite of their age. I wonder how long it's been since they were activated. Шмат год. Ой. О, не, яшчэ. Looks like I need to put that key in the mechanism to activate it. А дзе мы возьмем яго? Халера. Ага, о, вялізны ключ Фаральбергаў. Найс. Аей. Nice! That's it for the engine. Now I should open those large doors. Якія дзверы? О. А вось яны. Добра, мышкай, напэўна, больш зручна мне будзе так. Вось мне... One more to go.
Атрымліваецца, што мне ўсё адно гэтую штуку трэба зрабіць. Халера. О, мабыць, тут будзе. Ага, дзякуй Богу. Вось яно дзе. Ага, Езус дапамог. Looks like spare parts for automatons. Клас. Значыцца, ўсё ж такі мне трэба было у гэтай па гэтай чарзе ўсё зрабіць. Фуф. Ну, але гэта мог дапамагчы іншы бог. Мабыць, гэты бог гэта геймдызайнеры. Не, насамрэч, нягледзячы на тое, што я ўжо трошкі запарылася з гэтым усім калупацца, я ў абсалютным захапленні, таму што вось гэтае дзяўбанне з механізмамі, гэта літаральна тое, пра што мусіць быць гэтая гульня. Ну, сюжэт, прыгоды, таямніцы і механізмы. Вельмі шмат механізмаў. Кшталту, усё правильно, усё як мае быць. Я абсолютно задаволеная. До рэчы, я, напэўна, пайду зараз скажу рэктарцы, што... Не, скажу пасля. Спачатку я пагляджу, што тут унутры. Знову. Єй. Судовна. Можем... And the other ones on the square seems to be operational. Што гэта значыць? А вось. Right. Всё готово. Okay. I think this is the last one. That's right, Kate Walker. You have to go back and activate the piano on the square like the rector asked you. Не, ну без сюжетаў не цікава. Блин, я не сходила и не... Блин. Я теперь не могу вернуться ў часе, каб здаць квест. Я ачулка не атрымаю. О, халера. Вось хацела зрабіць гэта зараз. Капец. Прикро. All the mechanisms on the square are working. I just need to deal with the piano now. It looks like this wheel is designed to activate the piano's engine thanks to the dynamo effect, Kate Walker. Then I guess I'm gonna have to put my thinking cap on again. Добре. Okay, the sheet music is in place. Вітаночки, вітаночки, могильщик, вітанки. Дякую вялікі за рэз, за скриночку з каточками, вітанки каточки. У нас тут, магчыма, будзе вельмі прыгожы момант зараз. А мой не будзе. Тут все
Ага. I need to find a way to activate the piano. Ну, гэта можна зараз. Тут нешта было, на што можна панаціскаць. Я дакладна гэта памятаю. Вось гэту штуку мы рухалі. Тут нібыта нешта было. Вось гэта яны файна прыдумалі, што прайшоў час і... вось! Ну што? Пагналі? I can't play. А. The engine is off. Вось цяпер. Давай. That doesn't work. Не, спачатку, значыцца, з таго боку трэба на нешта націснуць. Так. А што не так? Okay, the sheet music is in place. Стоп, ну вось... вось штука. Ага. Валера. Добре. Poor little thing. There is no need to get sentimental, Kate Walker. The automaton was made for a specific purpose. It has no notion of sentiment. Indeed, I would go as far to say that it was a basic monofunctional automaton, unlike some of us more evolved automatons built to serve several purposes. Broken. Оскар? Wait, Kate Walker! A highly evolved automaton! Файно по процесі. Built to serve several purposes. Давай, Оскар. Побег. Хі-хі. Ось тепер все запрацує. Усё вельмі цудоўна па галаваломках. I see. You still haven't lost any of your irritating habits, Kate Walker. Look on the bright side, Oscar. Thanks to you, the piano works now. Well, hurry up and make use of it like the rector said. Okay, the sheet music is in place. Уф. Жевжик живий на місці.
Яе... Карацей, яна ў школе вучылася граць на піяніне. Яна не грае гэтак сама, як Дана. Дана грала лепш. Сапраўды, гэтая птушачка падобная на гэтых птушак. Is everything all right, Kate Walker? It's the same. Exactly the same. I beg your pardon? The song I just played with the automatons, Vaughan's hymn, it's exactly the same melody as the one my mom's music box used to play. I used to listen to it all the time when I was a kid. We never did find out what it was. And finding it today represents a major breakthrough because? Because it means that there must be a link between Vaughan, my mom, and probably Dana, too. Dana, who looks so much like me. Ah, a family connection then. I don't know, but it's possible. And you can be sure as hell that I'm gonna find out as soon as I've picked up Dana's trail again. Come on, Oscar. Our dear Mahler owes us a file. Nice. Did I already mention how humiliating I think this is? Oh, you did, Oscar. You did. Є. Я так і думала. Клас. Уф. До речі, рейдери, інфа для вас. Ось я зараз збираю податок з лапок на вертання Драгоуторика. Можете так само закинуть. Блин, прикро, што яна не дайграла, але, відаць, гэта для яе шакуючая навіна была. Навіна. Гэта ж не бабуля Ганса. Яны не... Аніякім чынам не звязаныя. Now I can retire fulfilled. Glad to have been of service. I believe you have a file for me. Of course, of course. Here it is. Dana Rose, just like you asked. Thanks. At last. О, клас. Інфа. Dana's home address in 1937. A detached house, it seems. Number 20, Brücke del Nebel. The Bridge of Mists, huh? Found what you were looking for? I think so. Well, thank you. And goodbye. No, thank you, Fraulein. Все. Круто. Я хочу еще поглядеть, что там ё. Не, я не могу поглядеть. А, не могу. Могу. 20 Bridge of Mists. Dana's address in the 30s.
Дзякуй за ваши лапки, дзякуй вялікі. Крацей, Дана ніякая не сваячка Ганса. Але яна можа быць сваячкай Кейт. Трэба ў Чаліка запытацца, што яму як. А, мы ўжо не можам зайсці, бо іначай паліва. Гэта значыць, ён проста аддаў дакумент старонняй парушальніцы закона. Не дзіўна, што акадэмію зачыняць. Ён не абы якой парушальніцы аддаў, а той парушальніцы, што парушыла закон дзеля яго. Гэта не проста так небы што. А як я сюды прыйшла? Там нейкая вялізная лесвіца. Не, тут зачинена. Замкнёная брама. Значыцца, сюды. Памятаю, што сюды вяла вельмі вялізная дарога. Напэўна, гэта вось сюды мне, сапраўды. Так. Я баюся, што зараз нас ўсё ж такі трапіць гэты дэтэктыў. Чаму ён дагэтуль з намі не сустрэўся? Просто сочыць дзесьці. Так, вось мы і прыйшлі. Вось наш прыпынак. Ось. Што ж, я думаю, што, напэўна, на гэтым моманце можна з вами сёння разыходзіцца, таму што якраз мы закрылі гэтую главу з гэтай плошчай. І наступным разам паглядзім, што там у хаце у Даны Роуз. Думаю, што давольна файны момант для таго, каб спыніцца не пасярод гісторыі. Як вашыя ўражанні? Мне, шчыра кажучы, бясконца падабаецца гэтая гульня. Вядома, хібы ў яе таксама, але пасля трэцяй часткі гэта рэальна дужа крута, вельмі класная гульня. Я кажу, вось, рэальна вось адчуванне, што людзі, якія рабілі гэтую частку, значна лепш разумелі, пра што арыгінальная гульня, пра вось гэта сыходзячую эпоху механічнага перад тым, як цыфравізацыя захопіць усё, пра гісторыі даўніны, пра пошук сябе у вандроўцы. Карацей,
ачмурэнна. Ачмурэнны візуал, ачмурэнны гук, ачмурэнныя галаваломкі, нарэшце, сапраўды цікавыя ачмурэнныя галаваломкі, гэта неверагодна. Рэальна пасля трэцяй часткі, магчыма, калі б гэта была трэця частка, у мяне было б больш крытыкі, магчыма, я не ведаю. Вось, але зараз, пасля той самай жудаснай трэцяй часткі, я проста захапляюся усім запар, і гэта ачмурэнна. Спадзяюся, што вам гэта гульня падабаецца гэтаксама, як і мне. Дзякуй вам вялікі за тое, што былі са мной на гэтым стрыме. Дзякуй вам вялікі за вашыя лапкі, якія пойдуць на вяртанне драгаўторага. І давайце паглядзім, каго мы можам парэдзіць. Давайте я вам верну Кейт, каб вы маглі на яе паглядзець, пакуль я шукаю, каго нам рэдзіць. Малаток, цудоўна, цудоўна. Малаточка я заўсёды радая парэдзіць. Зараз. Хто там мой яшчэ ё? Це малаток ужо непаганы выбор. Ага, малаток Вульгарис. Не, малатка я, дарэчы, ўжо не бачу. Я бачу Марка і куткі Вульгариса і Шагрыэля. Шчыра, я хачу зараз я абіраю між Маркі і Вульгарисам. Давайте Вульгариса. Вульгарис зараз стрыміць Fallout, New Vegas. Вельмі цікава паглядзець. Давайте яго зарэдзім. Всё, пагналі. Спадзяюся, ён будзе рады. Всё. Дабранач, мои даражэнькія. Салодзенькіх вам сненняў. Сустрэнемся з вами, я не ведаю, магчыма, на гэтых выходных, але хутчэй за ўсё ўжо на наступным тыдні. Всё, пакулечкі вам і цудоўнай вам пятнічкі і таксама выходных. Всё. Шчоўк. Нет, шчоўк. Не хоча рабіцца, вось цяпер хоча.